Crazy how time flies when I wonder if the path is in the right direction. But I do believe things come to light by accident. When your name's on, sounds like it's meant to be. Wake up, this freeze made when things fall apart. What matters at the end is how you left them all. Fire in my soul, fire in my heart. Till you see me on the other side of stars. Oh, the journey starts from where we did first step. No one's sure what lies ahead before it breaks. Roads may be rough and tough, but we will live somewhere. Nothing easy, get up and go, get it go. Sometimes this journey is about the chase, not about the destination, not over us. No matter how far, No matter how far, how you go, how you go, how you how go. long can you Property ain't no time to waste. Gotta set your light, go get it burning. Добрый вечер, добрый вечер. Вітаю, Кастусь. Што мы робім сёння? І крышачку пра падзеі з папярэдняга раза. У нашай камандзе стала на аднаго менш. Аднаго персанажа забілі ў папярэднім разе. І я толькі зараз заўважыў, што яго ніколі не паказвалі ў опенінге. Бо ён з'яўляецца ў опенінге, але там, калі паказваюць усю каманду разам, яго там ніколі не было. Такі цікавы момант. У нас даволі далёка да наступнай поўні, і з усіх босаў у нас застаўся толькі апошні. З-за таго, што босы з'яўляюцца толькі у поўны месяц. Зараз на календарык паглядзім. Вось. Сёння літаральна наступны дзень пасля папярэдняй поўні, і іменно учора забілі аднаго з герояў. Вось. Наступная поўня будзе 3-го. І гэта амаль цэлы месяц. 31 дзень. 29. Наадварот, палічу не ту бок. Што мы будзем рабіць сёння? Так як у нас няма неабходнасці што-то канкрэтнае рабіць, мацаваць, мы будзем падвышаць сацыяльныя сувязі і таксама, проста назіраць за сюжэтам. Таму проста едзем далей. Карамару, ці мае сэнс з табою час бавіць зараз ужо? Мне падаецца, ён ужо і так падмацаваны даволі. Не, недастаткова. Яшчэ час пабавіць з ім. Давай, Карамару. As usual, I observe no abnormalities in Koromaru-san's physical or mental Яна status. адзіная з усёй каманды, хто можа трошачкі разумець Карамару, але яна кібер. May I have a moment of your time? There is something I wish to speak with you about. I was performing research today and came across a puzzling piece of information. І што гэта за інфармацыя такая? It stated that there is a specific time of year in which one can reunite with the dead. Яна даведалася пра японскі варыянт дзядоў. It appears as though spirits return to the living realm during this time. What exactly does this mean? Once an organism comes to the end of its lifespan, its physical body will Для яе deteriorate. дзіўная рэч канцэпта прывідаў увогуле. Вітаю, Рэгана. But does this mean that there is a spirit that exists independent of one's physical form? And in that case, would that mean that Aragaki-san Oh. is... Цікаво, чи мені буде варіант адказу. Welcome back, Koromaru-san. What are you holding? It appears as though he wishes us to have it. Why don't we gratefully accept? Now, let's return to the dorm, shall we?
Чым мы займаемся сёння? Будзем у асноўным проста бавіць час з персанажамі і назіраць за сюжэтам. У нас няма неабходнасці ісці ў тартар, і я бы зноў яго прытрымаў да апошняга, бо вялікай неабходнасці няма. Да новай поўні мы хутчэй за ўсё не дачакаемся. Так, Элизабет нешта жадае. У яе ёсць новыя запыты. Давайте сходзім да яе. Good day. Here are my requests. Marvelous. By all means. Так. Мечники. Давайте погодимся. Документ принести. Нічого такого. Very well. Так, з ким можна час побавити? Мені подається, я ще поліцейський говорив, що сьогодні будуть нові речі. Come to think of it. Much obliged. Now you're here. I'm Captain. Це з нагород за людей, яких ми Good to врятували. see you. Да ході грошки. Uh-huh. Got some new things in stock. Check it out if you've got the time. Нічого такого. Everything Возьмем look good here? Great. It's all yours. Лук. Одразу. Не будем продавать старый. Take as long as you- Джунпею. Ну, яго і так неблагий меч, мені подається, можна і покинуть поки що. What are you looking for? Акіхіка, в усьому возьмемо, яго нейкая халера там. Вітаю, Волчара. Давайте What you возьмемо. want? All right then. Набудем нових речей. What are you looking У for? нас да, галери грошей, зараз і їх потратимо. Це зброя у нас не як дренна, я не ведаю, чому я так ходив до гетель. Everything looks great. It's all yours. What are you looking for? У АЕС, мені подається, нешта нормальне і так. Але ж... не, покину як ёсць. What are you looking for? Что там у Кена такое? Все фигня. That what you want? Great. It's all yours. Take as long as you need. У Кармара так само не потрібна. That what you... All right then. Добре. You finished? Я ще не подумав, може броня, Well, або let me. Got some new обуток. things in stock. глядеть. Check it out, take as У long нас as не you так need. нормальний. У Юкари доволі слабий, але покинем. Take as long as you need. У Джунпея вогулі безкорисно нейкий обуток. Треба брати новое. Возьмем. Everything look good here? Great. It's all yours. Take as long as you need. Так, это у нас Акихика уже As йде. long as you need. Нормально подойде. Take as long as you Не need. то, не то как зовсім дренно. У Міцуру такое Everything good собі. then. А What are you ЄС. looking for? О, саме дренно. Возьмем это. All right then. What are you looking for? У Кена нормально подойдем. Аксессуары. Есть нечто... Все статы неблагие есть. Але не. Подожди. Продать предметы непотребные. Wanna sell in bulk? All right. I'll take that. All done here? Продали все наше сміття. Be seeing you. Тут є social link ще не відчинений ось з цим хлопцем. Я тільки не пам'ятаю правильні відкази на його питання. Зараз поспробуємо після того, як ще тут навідаємося, зазирнем. Yeah, yes. Which one? What would you like? Мне падаецца, гэта ўсё фігня. У параўнанні з тым, што мы зараз купілі у паліцыянта, гэта ўсё фігня. So, what will it Так, гэта be? ўсё Come хрень pick a поўная. time. There is some new items you can create. Гэта вось неблагія ёсць тут. Але я іх пакуль пакіну. So, what will it be? Не бачу карысці. Не, не будзем. Everything good? Come again. Пойдзем там. Хлопец дурныя пытанні, якія задае.
Ну давай. Які предмет знаходиться у секретному меню Хагакура? Мне подается, я третий спробовал попередний раз. Давайте дамплингс. Пельмешки. Не? Боу. Ну, то бок. У нас не треба будет поспробовать у наступный раз. Але разъем. А чому мне показывае, что это старая пара? А чому мне показывает, что я могу за ним чат побавить? По типу, все равно можно побавить час, не глядячи на то, что она не подвисится односильно у нас, так? Школа? Хоть який-небудь social link тут? Тому за ім ніхто не тусить. Так это там старая пара. Той, який у гандлевому центрі. Ну так, хоча за все. Не виглядає так, що йому було гэта вельми потрібно. Я так розумію, ні в одного social лінка. Чому так? Я в пішині такое бачу. У мене літерально нема social лінків зараз. Ну, давайте по... Джуна. Давайте пойдем до Элизабет, можно из ее час побавить. В сенсе, что это не будет бавить час, а просто покажем ей город. Мне подается, у нас ее запад такие. Good day. Here are my requests. I've been waiting for you. Для тих, хто не ведае, Элизабет не зусім не чалавек. Яна была зроблена нават і знаходзіцца, яна з'явілася з вельветавага пакою. Гэта пакой, які існуе паміж сусветам Мар і рэальным сусветам. І вось яна ў гэтым стане, яна там не вельмі дазналася пра сусвет людзей. І вось зараз яна пакрыху наведваецца, бо зараз у яе ёсць магчымасць. A mysterious presence lurks here, though it is markedly different from a shadow. Well then, I shall first observe the local traditions and pay my respects. I wonder if this is enough. Мне падаецца, гэта занадта грошыкаў. Ты куды грошыкі выкідваеш усе? Is there a problem? I'd heard that the effects of this mystical divine grace were proportional to the amount offered. In any event, I have finished presenting my offering. Come to think of it, this system of monetary offerings is very similar to that of the fountain. Треба було зводити на її на атракціони. Є різні дивні речі цікаві. Нагадую, їй було вельми цікаво, я за фонтаном назирала доволі довго. There are a great many locations in your world where supplicants may request good fortune. You live in a truly wondrous place. Could those paper strips tied there be... Just as I thought. These are paper fortune. I've heard Я of this гэтай game. штукай не карыстаўся ўвогуле, я так разумею, у геймплейным сэнсе гэта вельмі моцна. Ты можаш атрымаць сабе нейкія дадатковыя бонусы за тое, што просто грошыкі Please сюды wait кідаеш. here while I work on obtaining every single variation. Ну, аквапарк Лебяжа. Вось там би їй I've been сподобалося. curious ever since we arrived. But what is that equipment over there? If Як для memory дітей. serves, these are a slide and a jungle gem, correct? I see. In the presence of a true god, upholding a pretense of gravitas is all but meaningless. What a magnanimous and introspective message. If that is the case, Окей. fascinating. In order to attain joy, one must first claw one's way to the very top.
This playground equipment teaches a profound lesson on the true way of the world. Ну, згодна. Яна ацэньвае такая... У яе вельмі дзіўны падыход да ўсіх рэчаў, які яна бачыць. Яна бачыла эскалатар і такая... О, гэты эскалатар, якая пастка. Чалавек будзе спрабаваць падымацца па ім, а яна гаварыла пра эскалатар, які спускаецца ўніз. Такая, блин, і на яго амаль немагчыма забрацца. То бок гэта выпрабаванне цэлае. Якая пастка, ух! Што прыдумана. I can't get out. Забралася. Oh dear, it's rather difficult to maintain one's balance. Today was even more enjoyable than our other outings thus far. To be honest, lately I've been wondering, do I find this world enjoyable simply because of the novelty of the stimuli it presents? Or another possibility, perhaps I Яна enjoy думае, myself чаму on ёй this так цікава excursion чаму ёй because так of the цікава ў ordinary. гэтым сусвеце? Можа толькі з-за таго, што яна ўсё, што яна бачыць, ёй новае. In any event, I believe I'll have to negotiate with my master to install a horizontal bar in our room. І яна цягне амаль усе рэчы ў вельветавы пакой. Такім чынам на вельветавым пакоі з'яўляюцца рэчы з нашага сусвета. Well then, I suppose we should call it a day. But before we do, Магчыма, у іх там дзесьці ёсць такой парк для бяжы. I'd like to go on the slide one Нам-то не more паказваюць time. увесь вельветавы пакой, Shall we толькі seize the прапануюць сесці на opportunity and стульчык. go in tandem? Woo! Так, мы трошки паказалі ёй сусвет. За гэта мы атрымаем сваю ўзнагароду. Here are my requests. Wonderful. Come to think, На гэтым мне падаецца ўсё. Very well. Але ж гэта не прасоўвае наш час. Канкрэтна гэтая падзея, яна наш час не прасунула такім, і нам патрэбна нейкі яго яшчэ згубіць. Можа, у аўтаматах. Але навошта? Ну, давайте, хоць штосьці. Можа, у кафе? Я ж не магу пайсці... Так, я не магу пайсці папрацаваць там. А клуб зачынены. Ну... А гэта на што? Я ўжо не памятаю. Ну давайте, там есть паляпшэнне для персоны, для гучы. Мы трошки час пабавім. Що там? hello, this is Elizabeth speaking. Що таке? I'm calling in regard to a recent change in target. Замена у тартары. It seems that a path that had been blocked Ачынілася, off is now ачынілася open. праход далей, але я туды не пайду, пакуль I не thought it з'явяцца там prudent людзі. to inform you. Well then, Бо лепей ўсё за адзін раз зрабіць, чым хадзіць так туды-сюды. О, Кен вяртаўся на месца забойства Арагакі. You look half dead. Ты выглядзіш напаўмёртвым. What are you doing out here? Што ты тут робіш? When Mom died, protecting me, no one believed the truth. Моя маці памёрла, абараняючы мяне. Ніхто не паверыў у праўду. To this day, they say she died in an accident that didn't even happen. Нават сёння яны гавораць, што яна памерла за інцыдэнта, які нават і не здарыўся. That's why I wanted to clear the record. Не вельмі разумею, што ён мае пад гэтым, але я жадаў параўняць гэта in the record, падчысціць запісы альбо параўняць счёт. I thought that's what she would have wanted.
Maybe then she'd finally be at Рэхана, чаму peace. за гэтым дзіцём не прыгадаў ніхто з дарослых? Ён жа ў папярэдні раз збёг. Ён літаральна збёг, і толькі зараз яго знайшлі. То бок мы зараз яго ўпершыню бачым пасля ночы, пасля поўдня, пасля смерці Рагакі. Я лічу... вось параўняць шчоты. Ну, то бок разабрацца з забойцам. Я думаў, што гэта тое, чаго яна жадала. Магчыма, так яна бы нарэшце была бы ў пакою. They said he died in some violent crime, right? Яны сказалі, што яго забілі ў нейкім, ну, па тыпу нападзе. No one knows the truth. І ніхто не ведае праўды. Так же сама, як і з маёй маці. У яго ж павінен быць нейкі апякун. Мае сэнс. Але мне падаецца, гульня гэта апускае гэты момант. Спецыяльна, каб распавесці гісторыю. Не ўпэўнены, гэта дакладна маеш рацыю. А за 7 сапраўляецца 1000. І такім чынам сім сумацоўваецца на першым месцы. Там былі роўныя шансы з Гаррі Поттерам. And now, I'm going to be left behind. Just like always. The dead are never coming back. Мертвы ніколі не You вяртаюцца. have to accept that. Табе патрэбна прыняць гэта. But you still have your life. Але ў цябе ўсё яшчэ застаецца твоё жыццё. I'm not here to bring you back. Я тут не для таго, каб вяртаць цябе. You can waste away here if that's what you want. Ты можаш заставацца тут, калі жадаеш. But if you still have Але калі ў цябе ўсё яшчэ застаялася жаданне змагацца, тады ты можаш вяртацца і стаяць на сваіх дваіх. А потым прыйдзе Ламер онлайн. I know that. Ну так. Там, я думаю, у чацвер будзе тая яшчэ бойка. Сёння ж серада, так? Так, серада. I've known it all along. I've just been lying to myself. Я ведаў гэта заўсёды. Я проста глусіў сябе. I needed something to hate. Мне было патрэбна штосьці, што я мог Myself ненавідзець, going. каб заставіць сябе ісці далей. I couldn't face the thought of being alone. Я не мог сустрэцца з думкай застацца аднаму. But that's exactly what happened. Але гэта тое, што здарылася. All this time, I've just been running away. Увесь гэты час я проста збягаў цябе. Вітаю, Ламер онлайн. All right. I'm not running away. I'm not running away anymore. I swear it. Aragaki-san, I'll see this through to the end. Я думаю, у яго будуць больш змешаныя пачуцці да Арагакі. Ён... яго персона. У яго... я толькі зараз зразумеў, яго персона была Немезіс. Немезіда. Як яна? Блін, я забыўся нават я не ведаю, як гэта растлумачыць, карацей з справядлівасці. Ён спрабаваў вяртаць справядлівасць скрозь ты самы забойства. Блін, я вельмі дрэнна зараз слова спалучаю. Ну, асноўны такі сэнс. Яго Немезіда зараз змянілася, таму што зараз ён не толькі шукае сваёй помсты, але яшчэ штосьці. Гэта стала Кала Немі? Я не ведаю, што за гэта за яно. Помста, так. Немезіс Resident Evil 3. Так, амаль той. І у яго з'явілася магчымасць лячыць, што вельмі адлюстроўвае яго змену ў характары. Воу, я толькі зараз. Гэтая магчымасць вяртае да жыцця ўсю паці. То бок, не гледзячы на тое, колькі загінула, ён можа ўсіх падняць. Поўнасцю вяртае здароўе і адлюстроўвае адну атаку. То бок, абарончая магчымасць вельмі. Mom, I'll be okay now. It's already been a day. Yes.
It has. So, where's Sonata-san? He said to leave Amada-kun alone, but maybe we should look for Вітаю, him. Цмок. Значит, ты говорил, что японцы не робили тактичный рух, и у своих покроковых РПГ простое, что минулым прыстаўкам не хапала памяці, каб яе упихнуць. Але мне здаецца, што праблема памяці звязана не з тэхнічнымі асаблівасцямі таго часу, але з нейкай ненармальнай колькасцю тэксту. Ён бадай займае гігабайт. Ну, амаль. Першая, у NES была праблема таго, што праблема палітры, і для таго, каб адлюстроўваць інтэрфейс, напрыклад, пакрокавай бойкі, і палітры проста не хапала. Калі было жаданне зрабіць каляровых персанажаў і пры гэтым яшчэ зрабіць інтэрфейс, то кансоль проста не магла пацягнуць. Я вось гэты пункт гаварыў. Але гэта можа быць неправдай. Гэта маё проста меркаванне, гэта маё назіранне за тым. Ну, я трошки ведаю, як старыя кансолі працуюць. Мне было цікава калісьці. І мне падаецца, гэта прычына, чаму такія выбары рабіліся ў гэтым выніку. Але жарт я зразумеў. Просто хацеў дадаць, што я хацеў дадаць да свайго папярэдняга меркавання то, што гэта толькі маё меркаванне. Гэта не абавязкова так ёсць. Дзякую, Вулчаре, за Among the Sleep. Яны яшчэ прасоўваюцца далей. What do you think? So you agree with Akihiko, then? I can't just sit here. I'm going right now to... Amada-kun! І вось Амада вяртаўся. Ён вырашыў застацца з камандай змагацца з ценямі. А я нагадваю, што у нас застаўся апошні цень, So worried. які будзе праз 28 дзён. Магчыма, на гэтым скончыцца гульня, але ёсць у мяне падазрэнне, што не. Штосьці трошки не сходзіцца ў мяне. You were? Amado, will you continue to fight? Yes. I'm done running away. That okay with you? Positive. It's all right. We can trust him. Please, don't scare us like that, okay? All right. I'll go and talk to the chairman. You should get some rest. Ва ўсёй гэтай сітуацыі мяне бентэжыць тое, што прадседатель увогуле ніяк не ўдзельнічае ў гэтых размовах. Рэгана, а дзе прадседатель швандаці? Так, тое ж самае пытанне. Літаральна мае думкі. Так, з-за таго, што у нас нам няма чаго ісці ў Тартар, там будзем бавіць час проста літаральна сошал-лінкі нашыя першыя. Наш першы прыоритет будуць. Можа, нават не сошал-лінк, можа у камандзе трэба было з камандай, можа. Давайте вяртаемся яшчэ раз да інтэрната. Зазірну, можа, на другім паверсе хтосьці ёсць. Тож дай пабавіць час. Нікога няма. Угу. Так, што там наш шпінат? Угу. Раз трошки больш за тыдзень ён вырасце. Раз такая справа, пойдзем да гэтага ненавіснага мне мужика у гандлёвым цэнтры, бо амаль няма з кім бавіць час. Я просто пропущу. Ось. Атрымалі свой 5-й ўзровень Д'ябла. О, цёмная гадзіна. Фароз з'явіцца альбо што? Hi.
Сметанки Фарос. It's pretty chilly tonight. Сёння даволі холодно. Can you believe it's already autumn? Ты можаш паверыць у тое, што зараз ужо восень. Хутка ўжо будзе зіма. You look a little tired. Ты выглядаеш даволі стомленым. Did something happen? Ці нешта здарылася? Вось гэта дзіўнае пытанне. Я быў упэўнены, што ён ведае ўсё, што адбываецца навокал. Але ён літаральна не ведае нічога. Ці ён хлусіць? Адно з двух. А нешта ён тым разам не прыходзіў. Так, звычайна ён прыходзіў літаральна амаль перад самай поўняй. І тут нешта здарылася. У папярэдні раз ён чамусьці не прыйшоў. Вітаю, Сэнвел. You Вітаночки. did? In this world, people die every У day. гэтым свеце людзі паміраюць кожны дзень. Until recently, I thought that was as normal as the changing of the seasons. І не так даўно я думаў, і не так даўно я лічыў, што гэта было нармальна, як і змена сезонаў. But now, I understand why people Але зараз я разумею, чаму людзі пакутуюць. For the first time, I have a friend. Упершыню ў мяне ёсць сябар. Хлопчык, колькі цябе гадоў? Lately, I've been remembering things more clearly. Апошнім часам я ўзгадваю рэчы ўсё больш. You recall the end I've spoken of? Памятаеш пра канец, пра Some які я are гаварыў? calling it the fall as well. Некаторыя называюць яго падзеннем. It's drawing closer each night. Ён набліжаецца кожную Can't you ноч. feel it? Не адчуваеш ты гэтага? You and I are like kindred spirits. So, I wonder why I'm the only one who remembers. Ты і я быццам бы звязаныя душы. Альбо тыпу як блізнюкі, альбо братэрскія душы. І мяне здзіўляе, што толькі я магу гэта ўзгадаць. This is tearing me up. Гэта разрывае мяне. Could it be that you can't accept me for who I am? Ці можа быць так, што ты не можаш прыняць мяне за тое, хто я ёсць? А хто ты ёсць? Пачакайце, ён гаварыў, што толькі ён можа ўзгадаць, то бок быццам бы мы не памятаем чагосьці, што ён памятае, гэта ён меў на ўвазе. Ён сумна усміхаецца. Я адчуваю сувязь паміж Фаросам і мною. Яго аркана смерць. Ужо 8 ўзровень. Ён нам бліжэй амаль, чым амаль хто-небудзь увогуле. I'm sorry if I wasn't making any sense today. Вы бачыце, если мяне сёння складана зразумець. Магчыма, гэта змена сезона. Вулчара ідеальны смайлік. Не, ён же не можа быць, так? Чый гэта смайл? Ён стандартовы твічоўскі, бо, мне падаецца, ён неяк зусім ідэальна падыходзіць пад гэтага хлопчыка. But we're still friends. Але мы ўсё яшчэ сябры. We'll never І гэта change. ніколі не зменіцца. Well, I'll be going for now. Я пайду. Good night. Добрай ночы. Окей. Мок, нешта дзіўнае ў аніме са стылем. Часам адчуваецца, чым болей дызайн персанажа набліжаны да рэальнасці, тым прыкры ён выглядае. Але я не разумею, чаму мастакі так гэта робяць. І я потым кажу, што для фонтана быў. Той. Есть такое. Не ведаю, можа. Ёсць такая рэч. Але ж ўсё ж такі, скажем так, і усе персанажы яны гэта не зусім, звычайна не зусім прыемна бачыць мультыплікацыю, калі ўсё такое, по тыпу выгалашчанае, там ідэальна выглядаючыя персанажы неяк, без ніякіх чалавечых такіх момантаў. І потым, калі іх з'яўляецца той чалавек, які выглядае як рэальны, ён будзе выглядаць, можа, не зусім брыдка, но такое дзіўна выпадаючая сітуацыя. Цікавы мастацкі падыход. Я не вельмі разумею, я не мастак, таму мне цяжкавата такія рэчы ацаніць, але гэта цікавае назіранне. Аргана, прайшоў год, як мала замінае нам спаць, і наш персанаж нарэшце пачаў здагадвацца, што між імі нейкая сувязь. Мне падаецца, наш персанаж... Мне цікава,
Мы за цягам гульні ўжо колькі мы 50 гадзін у ёй мы даведаліся ўжо даволі шмат нарэшце, але большую частку мы даведаліся за апошнія 10 гадзін. То бок амаль увесь асноўны сюжэт і асноўныя падзеі такія, якія раскрываюць персонажы, што мне цікава звычайна, яны з'явіліся толькі зараз. Дагэтуль мы павінны былі трымацца толькі на зацікаўленасці ў сусвеце, скажем так, я не ведаю, у механіках, нешта такое. Ну, ось. І вось самае, я зараз думку не скончыў, самая дзіўная рэч, гэта мы ведаем найменш за ўсіх, мы ведаем зараз пра прадседателя, пра Фароса, і нават пра Фароса мы ведаем больш, і пра сябе. Пра галоўнага персонажа мы ведаем менш за ўсё. Потом дазнаемся, што малы бацька галоўнага героя, альбо яго сын з яго будучыні. Так, там тэсты хутка пачнуцца. Адразу сын і бацька. І матка яшчэ. Потом мы яшчэ даведаемся, што ён і з'яўляецца школай і адразу тартарам. Дзіўнае, што нас персонаж не атрымаў касавокасць з такой грыўкай. Ды мне падаецца, касавокасць ад грыўкі не з'яўляецца. Так, экзамены. Дапамін. Дякую. Ла-ла-ла. Але нам уже гэтыя параметры нічога не даюць. У нас максімальны ўзровень по 8. Так, у нас есть два сошалинка, якія паказваюць зараз. Можа, унізе хтосьці яшчэ ёсць. Так. На вуліцы. Ну так, у нас... А, нет, 3 сошалинка. Давайте зазірнем, можа, гэты тоўсты зараз сядзіць. Так, ось он. Зараз павінна быць. Нарэшце. Прынесці, што ён ніколі не спрабаваў есці. Далі яму. Давайте адчынім яго аркану проста і ўсё. Мне нават... Я ўжо гатовы прапусціць яго. Мне зусім ён не цікавы, наколькі гэта магчыма. Ты хто такі? Што твоя за аркана? Месяц. Цікава. Я не ведаю, што гэта значыць. Мне падаецца, пачынаючы з гэтага моманту мы да яго больш не падыдзем. Так. А вось і прадседатель, нарэшце ён з'явіўся. Блин. Он только дал нам квестовый предмет для Элизабет.
Але ж гэта не то, што мне патрэбна. Блін, чаму ніхто не жадае бавіць час? Чым мне займацца? Д'ябал таксама адсутнічае. Marv? I'm looking. Here are my requests. Let's hear the result. Of course. Ёсць яшчэ адзін social link. Then, Мы далі ёй цудоўныя акуляры. Дзякуй. very Там well. ёсць п'яны монах. Яшчэ як social link. Ён сядзіць у клубе, але я не ўпэўнены, мы павінны прынесці яму бухло, але ж дзе я яго возьму? Мне ж не прададуць. Яго і нават сёння і няма. Калера. Так, можа у цябе можна нешта набыць. Нейкія спасылачкі на веб-сайты. Ось і мы скарыстаемся. Хоць штосьці карыснае будзе. Так, спасылачкі. Сайт асасінаў нейкіх. Нічога дзіўнага. Як знайсці слабыя кропкі ворага. Накладаць будзем статус, калі будзем нападаць на ворага ззаду. Смок, да ён усіх задзябаў ужо. Уяві сабе чалавека, калі кожны дзень цябе дзяўбае. Пайдзём кудысьці, увесь вечар ты сядзіш з ім, быццам з маўклівым бобам. Так, з гэта хутчэй за ўсё і задзяўбаў. Але ўсе такія, блін, ты такі круты, аж мурэнны, нічога не гаварыш. Як ты так вытрымліваеш? А я насамрэч такой, блін, я вас усіх ненавижу. Літаральна нікога. Гульня рэзка нешта прыбрала ўсіх персонажаў. Блін, не знаю, з ім бавіць час. Непрыемным. Але ж мне падаецца, варыянтаў у мяне не застаецца, так? Ну, пройдзецца з ім. Дзе мне там, ідзі. Я літаральна ўжо буду скіпаць з ім размову. Не цікава. Младшим братом? Не, дякую вялікі. Я без контекста просто пытанию его. Ожидаешь быть моим младшим братом? Я такой, не? Дякую вялікі. Ці можна покормить хомячка? Не спробовал. Давайте пойдем. Поглядим, ці можна. Там можна час побавить. Я зараз не прочитав, що яны прапанавалі. Як там? Лог був 8. Падрыхтоўка да экзаменаў. Нам не тое, што патрэбна падрыхтоўка, у нас і так акадэмікі найвышшыя. Ага, і Аманда зараз не ў сваім пакою. Так, конечно, клубу не падрыхтаваўся? Не. О, Амада. Ты свайго каміка абкарміў? Не забыўся? Маўчыць. Можа, падрыхтоўка ўплывае на результаты экзамена, таму давайте пабавім за імі час, усё ж такі. Альбо не варта. Давайте посядзім з імі. Чи ўсё даволі сумна будзе, бо... Akihiko, regarding mathematical proofs,
how would you approach this one? Trigonometry, huh? This is a fun one. I'd say using the law of cosines here would be the quickest. First, Які задачки you по need to set up an equation. тригонометрії вирішають. Then, since A and C are prime numbers, you can rearrange it like this and done. C'est magnifique! A brilliant method. I thought these kinds of problems were easy for you. Are you just testing me? I didn't mean anything by it. True, I did have in mind a number of ways to solve this, but I found myself wondering about your thought process. I have to say, your speed and accuracy were impressive. Then I'll test you on the next one. Let's race and see who can solve it quicker. Окей. Трохи на свою волну є, не? Oh, it's been quite some time already. We should remember to take breaks. You've got a point. Focusing for too long has diminishing returns. Let's rest for a bit. Well then, why don't we resume in 20 minutes? You can spend your time however you'd like until then. Oh, come to think of it, I haven't gotten any running in today. Guess I'll head out for a refresher. You're leaving the building? You do understand we only have 20 minutes, correct? Even a short workout's a nice change of pace. What were you guys planning on doing? I was thinking of making some tea. What about you? Не ведаю, ці гэта ўплывае на нешта. Пабегаем з Кіхіка. You hear that, У іх Mitsuru? невялічкі перапынак, і Кіхіка жадаў бы I'm пабегаць well просто. aware that exercise is good for the brain. What I'm worried about is your lack of restraint. Every time you run, you push yourself to the limit. I would hardly call that a refresher. Yeah, I know I tend to go a little overboard. Sometimes, I guess. Fine, I won't go for a run. Guess I'll just do a few stretches. Окей, нам далі академіку, які нам не потрібні. I appreciate you inviting us today. You wanted to help take our minds off of recent events. Did you think we didn't notice? You know, it's usually the senpai's role to do these kinds of things. But we decided to take you up on it. Thanks to this, Akihiko and I were able to get back on our feet. You can expect we'll return the favor in kind. Yeah, we'll help push you as far as your brain can go. Your exams won't know what hit them. Якось на ким штучний інтелект вчився відказувати. Я просто казав синус кута ровно тому-то. Може на японцях він тренувався? Я ж не ведаю. Може японці так і відказують кожен раз. Make sure to get your rest, both of you. Я пам'ятаю, як у школі мені було завжди лень де записувати увесь шлях, як я прийшов до результату. Good morning. Я зауважив, що зауважив? Звичайно, після операції кількість людей з синдромом апатії знижається, але у гэты раз наадварот. Так, я зауважив, я бачив людей. Я не подумав об этом, але там були люди з синдромом апатії. Осталась только опошняя тень. Блин. Окей. Yes. Добрая заувага. Я не вельмі ўпэўнены, што гэта дакладна наша перамога над ценямі зніжае колькасць людзей з сіндромам апатыі. I'm moving on now. Паслухайте яго лекцыю. Зноў нікога. Што за халера? Вось той самы момант, калі ў мяне падвышаны ўсе параметры,
І мне літаральна зараз самы момант бавіць час з астатнімі персонажамі. Усе рыхтуюцца да экзаменаў. Сур'ёзна. Гэта экзамены, толькі пачатак года. Якія экзамены? Як гэтая сістэма ўвогуле працуе? Яны ўсе... Блін, калі... Тая ж самая... Ладно, добра, не у пятай персоне не настолькі ўсе вучыліся. Не, там я таксама здзівіўся, што па тыпу іх адпачынку літаральна там летнія вакацыі такія. Цудоўна, 3 тыдні. Зашибісь. І яшчэ яны вучацца ў суботу. Ну, гэта ж кабзда. І тут зараз такое... Тут яны яшчэ больш вучацца, чым у пятай. Я не ведаю, мне шкада японцаў. Ну, мне падаецца, зноў у нас варыянта няма, толькі за гэтым баю час. Это Call of Duty Black Ops? Мне падаецца, што гэта Off Works and Men. А потым паміраюць на працы. Вось-вось. Так. Нам прыходзіцца за ім бавіць час, бо нікога іншага ў нас няма, літаральна. Кароль гурман. Я не ведаю, мне што яму адказаў. Oh, welcome back. І ніхто не... Быццам бы нешта... Ну, я разумею... Быццам бы нешта здарылася. Я ведаю, што здарылася, але... Гэта за падрыхтоўкі да экзаменаў ніхто не жадае ўвогуле вольны час неяк па-іншаму бавіць, акрамя як вучыцца. Калі мне не патрэбна гэта ўвогуле. Thank you. Волчара. Бедны Альянс, калі ён ужо прыйдзе на гульню, якую хоча. Гэта лёгка выправіць. Альянс можа працоўваць гульню, якую жадае. I'm glad everyone showed up for this. I probably Я прабягуся праз гэта яшчэ раз. Калі вы не ведаеце, на канале магчыма галасаваць за гульню, якую вы жадаеце пабачыць. Мы вырашаем, якая гульня будзе гуляцца ў гэтую пятніцу тым нашым спісам. Вы можете закидываць узнагароды за пункты канала. Яны знаходзяцца вось пад чатам. Вы можете браць узнагароду і напісаць назву любой гульні, якую вы жадаеце пабачыць. Гэтыя поінты ёсць ва ўсіх, хто глядзіць стрым, то бок яны літаральна даступны ўсім. Калі гэта гульня перамагае, набіраецца большая колькасць пунктаў, у яе мы гуляем у пятніцу. Але не бянтэжцеся, калі вы ўпэўнены, што не зможаце прасунуць. Вы можете паглядзець на лічбы і такія, блін, там да халеры, напрыклад, там на Сімса ўжо 13-14 тысяч закінута. Не бянтэжцеся, вы можете працягваць прасоўваць гульню на працягу некалькіх тыдняў, і яна будзе ўсё падымацца па крыху. Я нават думаю зрабіць, можа, яшчэ адзін дадатковы стрым па галасаванню, каб трошечкі, каб трошечки больш іх праходзіла, бо не набіраецца даволі шмат балаў, і не хацелася парабіць вельмі складана для ўсіх, хто толькі пачынае глядзець стрымы. Вось, у мяне была такая думка, але яшчэ гэта ў прагрэсе. Паназіраем яшчэ, можа, месяц і паглядзім. Так. Yeah, it hasn't been very long. Thanks for inviting me. I think this will be a big help for me too. We've got to keep going. It's the only thing we can do. Yeah, Mata-kun and Sonata-senpai have been trying to move on too. I don't mean to be a busybody, but if there's anything you need help with, please let me know. I am the one who suggested this study session after all. Fuka, you don't need to worry about a thing, okay? Sorry, it's just... I always admired things like this. You know, everyone meeting up to study together.
I always thought it would be nice to stop by a restaurant on our way home and help each other out. I can make that wish come true. Let's see, what should you help me with first? No worries. If it's health and gym class, I've got your back. You can do that on your own time. I'm glad I came to the storm. Even after a terrible tragedy, you guys helped me remember how to smile. I'm glad you came here too, Fuka. Oh, right. Could you help me with this part? Sure. This one's difficult. Калі што, я зараз хутенька, тут не толькі шмат сэнсу, тут хутчэй можна пабачыць адносіны персанажаў, якія мы назіралі раней, але крохі іншая дынаміка, бо толькі літаральна там тыдзень таму памёр, менш за тыдзень таму памёр адзін з персанажаў, якога усе ведалі. І яны зараз адначасова рыхтуюцца да экзаменаў, і пры гэтым яшчэ не вельмі абмяркоўваюць смерць гэтага персанажа, але больш той сканцэнтруюцца на тым, як ім усім прыемна быць у гэтым інтэрнаце, бо для кожнага з іх гэта нейкі такі важны кавалачак у жыцці. Alright, what do we got here? Health? Gym? Wait, math? Yeah, I'll pass. I was in the zone. I guess that really did help me take my mind off of things. It's nice to know that we're not alone. I like the sound of that. Go team second year. Woo! What are you doing? This is embarrassing. Woo! Guess we'll just keep giving it our all. It's the least we can do to take some weight off our senpais. Мне цікаво, што з Чидорі зараз. Так, студэнт загінуў? Так, Арагакі, наш капялюшнік, ён загінуў у папярэднюю поўню, на папярэднім стрыме. Яго застрэліў Ісус. Як там Кен маленькі адчувае сябе, ён вяртаўся да інтэрнату і зараз знаходзіцца з усімі. Ён вырашыў, што яму больш варта... Ён не ведаў, што рабіць са сваім жыццём далей, бо ён не вельмі жадае... Ён неяк перанёс, скажам так, я трошкі здзіўлены, як лёгка ён гэта зрабіў, але яго галоўная думка ў тым, што атрымліваецца з Арагакі, якога забілі падчас цёмнай гадзіны, это атрымліваецца такая ж сітуацыя, з як яго маці. То бок забілі і ўсё скінулі на нешта, ніхто не даведваецца праўды, ніхто не жадае слухаць. Вось. Калі Арагакі не вельмі жадаў, ён сам шкадаваў аб тым, што загінуў чалавек, і Кен неяк з гэтым змірыўся, з тым, што Арагакі не павінны ў смерці яго матулі. Вось. І літаральна яшчэ Арагакі выратаваў Кена і закрыў яго ад стрэлы Ісуса. Я не памятаю, як яго клічыць. Okay, I think it's about time we call it a night. Thanks for the help, guys. Зараз у нас пакрыху пасля вось гэтай смерці запаволена так гісторыя. Нам зараз літаральна не могу знайсці нават з кім час пабавіць, потому што ўсе альбо рыхтуюцца да экзаменаў, альбо проста адсутнічаюць дзесьці па сваіх справах. Тетраграмматон. Зноў пра магію. Магія пачала падраздзяляцца ў 18 стагоддзі. Магія як псіхалогія. Наадварот, псіхалогія як магія. Фрімасоны, панеслася. Мадам Блавацкі, бла-бла-бла. Да халеры ўсяго імён.
А. Жесть. Что я повинен отказать? Блін, там шмат іменаў ты даваў. Слухай. Давай Рифас Леви. Неправильно. Ну и добро. Літерально, нікого нема. Блавацкі чуў, адкуль не памятаю. Так, тут... Не, там, калі ўчытвацца, там да халеры, насамрэч. Это, ну, хутчэй пад настрой, бо мне не вельмі цікава было бы... Я тыя тэмы, якія мне канкрэтна цікавы, я чытаю, але ж я, як бачна, некаторыя проста прапускаю. Хутчэй, часцей за ўсё, таму што распаведзена не вельмі цікавым тонам. Неяк у пятай персоне, мне, наколькі памятаю, я больш канцэнтраваўся на тым, што гавораць. Особистости на занятках. Вітаю, Шагрэль. Так. Тому зробім. Я нагадываю, что на основном канале Ютуба выйшла відэа наступныя бязлудзіцы, так что можна паглядзець. Гэта трэцяя бязлудзіца. І гэта апошняя бязлудзіцы па стыксу. Хутчэй за ўсё. Мне наўрад ці будзе яшчэ. Калі толькі не другая частка. Так. Давайте з дзяўчынкай пабавім час. Праецца адносіны. Мы так і не ведаем, што яе там з бацькамі адбылося. Бавім час з яе. Нагадываю, у яе збіраліся разыходзіцца бацькі, і гэта ўсё ў працэсе, але яна збіралася збегчы з дому. Мы спрабавалі яе спыніць ад гэтага, але яна мэтанакіравана зараз будзе збегаць з дому, чай за ўсё, калі мы не ведаю, можа атрымаецца ўсё ж такі паўплываць. Yup. I have to run away now. Remember not to tell Mom and Dad, okay? Вельмі дрэнная ідэя. Усё? А ўсё... Гэта бацькі? Hey, you! Have you seen a little girl? She's in elementary school. You just take a second and calm down. Calm down? What if something happens to her? Чаму вы так хутка прыбеглі? This is what happens when you force a child to study non-stop. Why are you always like this? Everything has to be my fault. Oh, that's because it is your fault. This never would have happened if you'd been watching her. Look, we don't have time for... I think I know who you are. You're the one, right? Maiko's told me about you. She said she played with a high school kid instead of practicing piano. What? This is the first I'm hearing of this. What the hell did you do to my daughter? Shut up! Stop jumping to stupid conclusions. I'm sorry about this. We're Maiko's parents. Я уже здогадаўся, што вы яе бацькі. When we checked her room, we found a note that said, I'm running away. Яна пакінула ім нататку, што яна збіраецца збегчы. She's never done anything like this before. Right. She might be around here somewhere. Maiko, why? Listen. Я папярэджу яе, што хутчэй за ўсё яны пасварацца паміж сабою. I'm begging you to tell us. Каля такая, як і хутчэй за ўсё. Oh, that place. Right. Let's try looking. Maiko! Mom! Dad! And you too? Яна збегла, таму што палічыла гэта адзін спосаб, як звесці яе бацькоў разам, і яна не ждала слухаць ніякіх іншых варыянтаў.
okay? You're not hurt anywhere? I'm okay. Oh, thank goodness. Why would you do such a thing? I was worried sick. Do you think that's funny giving me a heart attack like that? Hey, that's enough. You made me worry too. I was so scared. You said you were getting a divorce and I didn't know what to do. I don't want you to get divorced. Oh, so that's what this is all about. We're really sorry, Maiko. Why don't we go home and talk about it? It's awful we pulled you into this. I'm not sure what else to say. Hey, I told you to keep it a secret, but thank you. Все равно мне падаецца, гэта не дапаможа ў сітуацыі. Bye-bye. Ну окей, добра, што хоць яе не згубілі. I see you're back. І зноў ніхто не жадае. О, Карамару. Добры хлопчык. Іди сюды. I finally caught up. You're too fast, Koromaru. How come running at top speed like that? Дык вось, трошки пра падзеі раней. My legs aren't long enough. У папярэдні раз у нас, нагадваю, што мы перамаглі ў папярэднюю поўню, якая была літаральна тыдзень таму. Мы перамаглі 10-11 цень. 10 і наступны 12 цень будзе праз 24 дні. Чым мы займаемся зараз у асноўным, гэта бавім час з персонажамі, даведваемся трохі пра іх гісторыю, але ў асноўным нас зараз як персонажы перажываюць смерць Арагайкі. Вось гэта асноўныя падзеі, якія адбываюцца, то бок мы з розных бакоў на гэта глядзім. Вось зараз, мне падаецца, будзе трошачкі пра гэта таксама ад Кена. Ён выбачаецца за то, што збег і заставіў усіх бянтэжыцца за яго. Ён не зусім нават ён нават не вельмі разлічваў, што мы будзем бянтэжыцца з-за таго, што ён літаральна збіраўся ён сам збіраўся забіць Арагайкі, але атрымалася так, што Арагайкі выратаваў яму жыццё. But in exchange, I gained something just as important. That's why I think I'll be all right on my own now. Thank you for bringing me along today. Oh, there you are. Guess it's about time. Huh? Looks like Koromaru's got something. Wonder what this is. I'm curious where it came from, but it's getting late. We should head back. All right. This time, I'm not gonna lose. Let's go, Koromaru. Так. Нядзеля і панядзелак будуць выходныя. Таму іх мы патрацім у асноўным з персонажамі. І далей будуць тэсты, таму хутчэй за ўсё адразу цэлы тыдзень нам выкінуць. Так? Вось. 11-12, потым гэтыя 5 дзён проста вылецяць уже хутчэй за ўсё. І мы вяртаемся да персонажаў толькі 18-го. Так, поглядим телевизор. Ці будзе нешта? Не ўпэўнены, возьмем. Больш што плюс-мінус танна. Так, і хто у нас вольны? Ожидаючым. Мне падаецца, наш гэты самы як ён, Hermit. Забываюся ўсё, як персону аркану клічуць.
мае хутчэй за ўсё. З ёй мы часам уже давно не бавілі, але яе таксама не вельмі цікава чытаць, бо яна піша, як не ведаю, быццам бы 14-15 годзікаў, але яна па тыпу дарослая жанчына онлайн гульні сядзіць. Яна недовольна нейкім містрам І. Магчыма, хтосьці з яе працы. Это ў асноўным нашая размова. Пачакайце-ка, мае гэта настаўніца ў школе. Медбрат, магчыма. Добра. Але ж яна можа быць адкуль заўгодна, так? По правилах любой гісторыі яна павінна быць з гэтых самых з персонажаў, якіх мы ведаем. Цікава. Зараз я рэзка, мне не вельмі было цікава бавіць з ёй час, але зараз мне стало цікава. Я ўпэўнены, што пад канец яе сошал-лінка мы даведаемся, хто яна такая. Hello there. Так, гэта вечар нядзелі. А іх рыхтуюцца да экзаменаў, але, ну, скажем так, гэта дзіўна для кіборга. Ну, давай. Yes. I have detected a gaze upon us for an estimated 7 minutes now. Oh, sorry. I just wanted to watch. Was I bothering you? Thanks. Ромаро таксама рыхтуецца. Ён жа жадаў ісці ў школу. I was Адбіты. just curious what it's like to study for an exam. Але мне падаецца, яму проста рабіць нечага. Is it alright if I study with you? If it isn't too much trouble, I mean. My data states that elementary school does not feature regular examinations. Is this information inaccurate? Кену не патрэбна рыхтавацца да экзаменаў, таму што ён у пачатковай школе. No, you're right. We don't really have tests that we need to study a whole week in advance for. Sorry, if you're not okay with it, I can just... Oh, thank you. I'll go get my workbooks now. Яму хацелася проста за кампанію з намі Question. What is the спрабаваць. term used to describe the property of having zero electrical resistance? Oh, I know! Ён Superconductivity! літаральна да сваёй пачатковай школы ён ведае настолькі да халеры, што гэта ўжо ненармальна. Amara-san. I just happened to see it on TV. It was an ultimate technique in Featherman. Not that I care about that stuff. Oh, sorry, Koromaru. I guess I was being a little loud. Let's get back to studying.
атрымліваем акадэмікі, якія ўжо даўно не патрэбныя. Ён нават заснуў. Understood. I wonder what kind of dreams Amada-san will have. Let's transport him carefully to prevent waking. I will accompany you on the way to his room. Так. Сёння таксама няма ніякай школы. Ці ёсць... Давайте з Майей, бо потым магчымасці не будзе. На кого яна разлаваная? Містер І. Карацей, ёсць па тыпу адзін настаўнік, які па рангу па тыпу вышэй за яе. Я не ведаю, як гэта працуе, яна трошки гэтага узгадвае, як па тыпу яе начальнік. І яна злуецца за яго, таму што яна зрабіла памылку дзесьці ў дакумент, у паперке. Вось і ўсё. І хутчэй за ўсё яна вучыць дзяцей граматыцы. Нешта такое. Яна ўсё яшчэ рыхтуецца да экзаменаў, і ў нас няма выбару ўвогуле з кім бавіць час, так? Чакайце-ка, не, там ёсць нейкі... Што тут адбываецца? Я нешта не разумею, можа? Што гэта ўвогуле азначае? Тут жа няма нікога. О, не, гэта нам патрэбна. Таксама. Тут нормально так новага дадалося. Давайте набудем разных прылад, якія можна будзе паглядзець. Симулятор. Возьмем усё, потому что чому бы не. Потім не бентежиться, але там до холери, как бы все это проглядеть, там до холери час потребуется. Я тільки одного не розумію, тут два клічника, быццам бы я нечто могу тут здобыть. А виглядає, що ні. Ну нічого, пойдем назад. Пытается больше... Не, я все ж таки послухаю, что говорит персонаж, гэта хоць штосьці дае. По типу, хотя бы, хоть трошечки адносін паміж персонажамі показываю. Right then. I decided to hold this study session for us to concentrate on the upcoming exams. Amada, I invited you to join us so you can focus on your own studies. Your presence is welcome here. Thank you for inviting me. I'll make sure not to be a bother to everyone. To the rest of you, I want you to set a proper example and take your studies seriously. Камера таки так. Рихтувався до екзамену. Are you going to study with us, Koro-chan? Good boy. Koromaru-san says that he will accompany us here as we study. Well, aren't you a little hard worker? Unlike Junpei over there who can't stop yawning.
Здаецца, гэта нават зараз уся каманда. Я зараз спрабую палічыць усіх. Wouldn't mind being in his place right Так, гэта ўсе. Ну, амаль усе, акрамя Ракі, які ніяк не можа ўжо далучыцца да нас. He is glad that you understand. Koromaru-san never misses a day patrolling the neighborhood after all. You hear that? Think you could keep that up every single day? Damn it. The dog wins again. Koromaru-san may not have an obligation to study, but he has another important mission. True. He's been protecting that shrine this whole time. That sounds like something far more Яны difficult. раз абмяркоўваюць пра тое, што жыццё сабака не тое, каб зусім лёгкае, ды і яшчэ Карамару сам па сабе вельмі адказны сабака. Ён рэгулярна наведвае святыню і ўвогуле яго ў гэтым мясцовым горадзе клічуць па тыпу як не памятаю, яго клічку далі па тыпу назіраючы за горадам, можна сказаць так. Guess if you want to be a dog, Ахоўнік горада, you'd вось. better develop some diligence, like Koromaru here. Бо я заўсёды даглядаю ўсё, што толькі магчыма, і да яго прыходзіць літаральна, каб штосьці знайсці, што-небудзь, ну, карацей, такі як паліцейскі ў горадзе. Oh, stop! Don't look at me like some pitiful creature! All right, that's enough chit-chat. Let's concentrate on our studies. All right, I think we can begin wrapping things up. Good work, everyone. And Iori, after all the dog talk, I do hope you were able to get through the material you needed to cover. What? Oh, I see. So you're still learning then? As a dog, I'll need to give you strict behavioral training. I'm kidding! It was a joke. I'm totally cool being human. No training needed. I'm good. That will conclude the group study session. It is time for a much-deserved rest. І з завтрашняга дня пачынаюцца тэсты, і нам проста праматаюць. Хутчэй за ўсё, прыйдзецца проста пару адказаў даць на пытанні, якія былі на працягу апошніх прыкладна 10-15 гадзін геймплея. Так, пытанне. Дапамін, гармоны, які вырабляюцца, калі мы атрымліваем па тыпу, як гэта, адчуванне звяршэння нейкага і сімптом, які трэба назваць сімптом, які азначае, калі яго зашмат. Addiction? Это правильный отказ. Так, наступне питання. Хто лишиться першим нумеролагом, якое ім'я уключено у математичну теорему? Пифагор, Евклид, Гипатия, Тьюринг. Нет, Тьюринг докладно нет. Он же не нумеролог. Пифагор так само не нумеролог. Гипатия? Я не веду, Гипатия ці не. Евклид? Не упевнений. Давайте Гіпатія, бо самый дзіўны варыянт з усіх. Я не памятаю нават, калі ішла размова пра гэта. Гэта неправільны адказ. Новае пытанне.
Суперправоднасць. Зверхправоднасць не ўпэўнены. Тэарема Піфагора ёсць такая тэарема Піфагора, але ці з'яўляўся ён нумеролагам? Мне падалося, што гэта зашмат. Ну, па тыпу, просто не падыходзіць канкрэтна ў гэтым. Але можа пра яе гаворка была. Мне у гэты момант мне падалося, што гэта слишком просты адказ, таму я вырашыў, што гэта не ён. Так, у чым значэнне фразы spill the beans? Ну, гэта распавесці плёткі. Альбо распавесці сакрэт. Это правильный отказ. Тут мы ўжо выпрабаванні яшчэ нашых акадэмікаў, але нашы акадэмікі на максімальным узроўні, там гэта ўсё не складана. Добра. І вось у нас прайшоў тыдзень. Толькі што. У нас засталося, толькі у нас да наступнай поўні, 17 дзён. Хутчэй за ўсё, пачынаючы з гэтага моманту, мы нарэшце зможам прогібавіць час з іншымі персанажамі. Напрыклад, от з ёй. Давай, Юкары. У чым? Яшчэ з ёй. Да хаты. Зайсці паесці ожидаем. Я не помню, колькі этому грошай ёсць. Што, забыла? Наконец-то дзесьці згубіла. О, хутчэй за ўсё скралі. Sorry, I'm gonna go back there and look around. It'll just take a minute. Make sure you wait right here, okay? I'll be fine, so don't come after me. Stay right there, you got it? Ну... Чакаем, я не сказала, што зараз прыйдзе. Яшчэ пачакаць. Я сказала, што ўжо вяртаецца, так? Трэба пайсці праверыць, добра? О! Яна ўварвалася. Хутчэй за ўсё, яны хтосьці з іх искраў гаманец. Who the hell are you? Then mind your own damn business. А боксер дзе? Было б добра, каб ён быў тут. What? You trying to show off to this chick? Ha! You're outnumbered. Мы раскидали их? Вы бачите, я не поверу. Дзесьці за кадрам адбылося так, што мы іх раскидали. Я думаю, што гэта неправда. That was a little intense, though. You didn't have to beat them up so badly. Я б яшчэ паверыў, калі б гэта быў Арагакі, які іх раскідаў. Didn't I say to wait? Did you think I needed saving? I'm not helpless, you know? Оу. Цішэй. Я тебе чакаў. І так і не прыйшла. I got my wallet back by myself. I didn't need your help. No, it isn't. I'm telling you, I don't want to spend my life relying on men. Я зразумеў, чым яе праблема. Бачыце, у чым штука. Яна зараз нас адчытвае за тое, што мы прыйшлі дапамагчы ёй, як бы гэта не гучала.
Але яе асноўны канфлікт у тым, што яе маці пасля таго, як яе тата памёр, яна адразу пайшла вешацца на любых мужикоў. І яе гэта вельмі раздражняе. Яе заўсёды там кожны тыдзень новы бойфренд. Ось, гэта яе вельмі раздражняе, і ёй яна не жадае, яна бачыць гэта як слабасць у сваёй маці і не жадае быць як яна, і таму яна не жадае залежаць ад кагосьці у гэтым сэнсе. Таму і злуецца на нас. I overreacted. You came because you were worried about me, right? I'll just go on ahead. I'm all right now. Sorry again. See you. Наші речі. Я подумаю, я не читаю сегодня в Тартарости. Так, у нас был момент. Мы отрымали новые предметы. Путенько поглядим. Мне пытается для Карамару там. Блин, я различу, он будет лепить, чем то, что у нас. Есть неблагий предмет для Карамару, 50 маны. У яго вельмі не хапае маны заўсёды. Добра. О, і зараз шмат варыянтаў, з кім бавіць час. Давайте з Карамару будем. Я зараз перепроверю толькі. Так, Карамару. У тебе там... Все еще, мне падаецца, мы можем поляпшаць яго характарыстыкі. Так, давайте з ім бавіць час. О, мы з гэтым хлопцам давно час не бавілі. Але я прапушчу там іх размовы. Поведомление. Зноў жа будем прасоўваць адносіны з Майяй, бо ніколі акрамя нядзелі гэта немагчыма. І тэлевізор яшчэ паглядзім, што тут новага прадаюць. Корисні речі. Єсть. Так, Майя. Майя. Так. Яна вучыць кампазіцыі? Што гэта значыць увогуле?
Місіс Кей, містер І. Я не вельмі розумію, в чому яна. Гэта дакладна медбрат пад траўкай, 100%. Там увогуле, блін, я забываюся хадзіць да гэтага медбрата, ад яго можна дадатковыя рэчы атрымліваць пасля таго, як выйшаў стартер на наступны дзень. Ён можа выпісваць рэчы, які звычайна па-іншаму не атрымаеш. Карамару альбо Кен. Что там у нас у Кена? Social link? Не social link. Статы. Ой, не трапил. Так, у Кена увогуле ні халеры няма. Давайте час з Кеном пабавім. О, ён хутка можа атрымаць новую магчымасць. Давайте паглядзім. So, I was hoping you could watch me as I make the coffee. Так, калі вы не ведалі, ён вельмі добра робіць каву. Ну, як вельмі добра. Ён вучыцца рабіць каву. Нагадаю, ён адразу да халеры ведае, ён разважае як дарослы, ён разбіраецца ў фізіцы, ён гатуе каву, а яму ўсяго можа гадоў 8-9. Яму яшчэ не гапіць каву. У мяне шмат пытанняў да гэтага хлопчыка. Яшчэ ён жадаў забіць аднаго з нашых персонажаў. Now, the pace and angle when pouring the water are really important. All right, here I go. Pour slowly and quietly in a circular motion. You'll know you're doing it right when it starts smelling really good. It's not exactly what you'd get at a cafe, but I think I've improved a lot. There's so much to consider when making coffee. I get why people are so particular about it. I know it's a bit weird to ask at this point, but when do you feel like drinking coffee the most? Oh, I see. You know, that's the weird thing about the smell of coffee. Drinking it is supposed to wake us up, but the smell has a relaxing effect too. When my mom was still alive, the house used to smell like this every morning. О, я розумію криху, чому йому так цікаво за кавою. Його маті вельми любила каву. Now I realize how often she'd make coffee, even on days she was busy. I saw on TV the other day that smells and memories are linked closely together. The smell of coffee reminded me of my mom. But in your case, I wonder if it'll remind you of the times we spent here, drinking coffee together. In that case, I'd better practice and treat you to another cup while we still have time. It'd be pretty sad if you only remembered my coffee being bitter. I feel like I haven't gotten into something like this for a long time. I also think it's helped me practice staying focused. Maybe it's because I've been doing it so diligently. Кожным разам яго кава становіцца ўсё лепей і... Не халеры сабе. Вось гэтага я не чакаў магчымасці. Ён будзе на кожным хаду ён будзе вяртаць сабе трошкі маны. Нагадаю, што мана у тартары вельмі карысная рэч, бо мы не можам, мы толькі прадметамі яе можам вяртаць звычайна. Прадметамі, якія скончваюцца. І з-за таго, што увогуле увесь тартар гэта хутчэй марафон, чым проста вось хуценькая бойка. Нам трэба назіраць за сваімі рэсурсамі, якія ёсць. І за гэтага я раблю ратацыі, напрыклад, змяняю людзей у камандзе. Вось, толькі з-за таго, што нам патрэбна больш і больш маны з кожным разам. Проста хворы на захворванне, якое запавольвае рост. Яму 56 год. Я бы не здзівіўся. Чудосны трошкі хлопчык. Результат экзаменаў з'явіліся. У
нас найлепшыя адзнакі. Ну, я не здзіўлены, мы столькі часу дагэтуль... 10 на 20 гадзіне я да халеры часу траціў толькі на тое, каб падвышаць акадэмікі. Нам за гэта павінна быць яшчэ невялічкая ўзнагарода за тое, што мы добра вучымся. It becomes this. Пытанне да нас. Мы выкарыстоўваем номер 0 шмат, ну 0. Ці ты ведаеш, адкуль яно ўзялося? Егіпет, Індыя альбо Рым? Па-па-па-па-па. Я не ведаю. 0. Мне падаецца, не Рым. Егіпет альбо Індыя. Індыя, можа? Гэта майя? У мяне толькі што прамелькнула такая мысля. Індыя? Давайте Індыя. Правильный отказ. Концепт нуля довольно складаны. Угу, згодна. Так, усё з'яўляюцца зноўку персонажы, з якімі можам бавіць час. Мне цікава, ці мы... У нас ёсць адзін персонаж, з якім мы дагэтуль не маглі адчыніць social link. Гэта Кіріджа, Міцуру Кіріджа, дзяўчынка нашай каманды. Праблема толькі ў тым, што нам патрэбны былі высокія акадэмікі, каб пачаць бавіць з ёй час. Зараз яны іх павінны хапаць, але кожны раз, калі у нас была магчымасць, яна такая: ой, блін, я занятая, а потым... Вось наш падарунак невялічкі. 2 нават. Вось, мне падаецца, зараз яе social link адчыніцца. Блін, я занятая зноў. Мы павінны быць бліжэй з Міцуру перад тым момантам, як мы можам, ну, разам бавіць час. А як гэта зрабіць? Што я не так раблю? Ну, добра. Пум-пум-пум-пум. Давайте паглядзім, што ў нас увогуле па гэтых па сошал-лінках. Я бы дабіваў тыя сошал-лінкі, якія на высокай пазіцыі. З Майяй добрыя адносіны, напрыклад. Дзяўчынка, якая збегала ад бацькоў, яе таксама высока. Астатняе даволі нізка. Наступны ў нас... Я нават не бачу. На 6-м узроўні нікога няма. Ну, давайте тады, можа, пойдзем да той дзяўчынкі каля святыні. Вось яна. Пачакайце-ка. Не падалося, альбо? Не, падалося. Мне падалося, што тут яшчэ адзін ёсць. Але гэта толькі проста падвысіла нашы адносіны. У наступны раз толькі мы пабачым працяг яе гісторыі. Так. Зараз, можа, час Кармара пабавім. Што такое? Кіхіка пытае, ці можам мы падысці да станцыі Іватодай. Блін, я жадаў пабавіць час Кармару. Ці магу я зараз гэта зрабіць? Добра, я гэта нічога нам не дасць. Калі мы пабавім зараз час ім.
Ну добре, пойдем до Кихика. Станція. Go. Допоможеш чимось у чим? I owe you. Меркантильний, собака просто треба гладити. Ну, на жаль, в гэтай гульні ўсё треба ўсё ж таки назіраць, бо час бяжыць вельмі хутенька. Ён забыўся набыць яйкі, зараз вяртаецца да крамы і паспытаў, каб я заняў кухню. І каб чакаў тут. Sorry I'm late. I ran into some unexpected trouble. Гэта які ты там праблемы знайшоў? All right, here goes. Back me up, would you? I'm gonna make pancakes. Think you can help? I guess you could say I've got a craving. I used to eat them all the time at the orphanage. I know they sell frozen ones nowadays, but nothing beats freshly cooked, right? Ты ведомо, шмат ти собрався зробити? Блину. You think so? I just thought more would be better than less. Драніки рабі. Мені подається, японці не знайомі з концептом драників. Well, let's go on and get started. Okay, first things first. What exactly do we do first? Ну, в сенсі, ти ж у нас готувати вмієш. I think the recipe said to use lots of butter and to regulate the pan's temperature with a damp washcloth. Wait, we put a washcloth in the pan? Won't it burn? You sure? Thanks. I don't know how to cook anything besides the Я stuff. зрозумів, він ні халери не ведає, як готувати за межами бодібілдингу. I can break the eggs and mix the batter. I'll leave the actual Інтернет cooking кому part to інтернет you. провери. Докладно не йому. Він його не читає. Это же ніяк йому тренировка не допомагає. Oh, so that's how you use the washcloth. How about we add some protein powder? Hey, don't look at me like that. Oh, I'd better go get the plates. Ні халери, блінов, яны наготовали. Гэта на каго? На армію? Каб зда... Что за жесть? Oh, check it out. Не, я разумею, все з радостью будуть їх їсти. На Джунпе. За паузинки, так? Я літерально за вечір. Wow, look at all the pancakes. I knew something smelled good. Yeah, just give me a minute. We can eat once I bring them out. Would you mind getting everyone else? And don't forget Amada. Okay. Oh, it's like a Tartarus of pancakes. Джунпе такий, гэта ж тартар блінов. The two of you make all of these yourselves? Я сам здивлений, що ми удвоїх це все зробили. Yeah, although this guy was the one who cooked them. I said I had a hankering, but we might have made too much. I like pancakes, but no way I can eat all of these myself. If you guys could pitch in, that'd be great. So you like pancakes too, Sonata-san? Thank you. I can't wait to have some. I'll make some tea. I've got some leaves that'd be great for the occasion. Это все сублимация, потому что драников нема. Кaribi яны столько драников наготовали. Я бы одно лицо их все съел. It's pancake party time, as they say. The flavor brings a smile to my face. them all day. Just say What's the it. difference yeah? between Take pancakes care. and What are you, the hot chairman? Thanks for the pancakes. They were Собака мне really не блины, good. мне подается... Я сподіваюсь, яны не давали блины Tasted like a карамару. lot of care went into them. If you ever make some again, I'd like to help out too. For as many as we made, they sure did disappear fast. Cooking's not really one of my strong points. A certain someone would always say, if you pour protein powder on the ingredients, then you shouldn't be in the kitchen, dumbass.
Мае каты час ад часу спрабуюць здабыць блінчык. Мае каты з ума сходзяць з гэтых самых. Як яны, з мафінаў. Ось. Это просто капец. Яны на іх пах бягуць. Уже пару разоў прыходзілася іх з сарта даставаць іх. Most of the time, I only ever got to watch someone else cook, so I never really learned myself. Anyways, thanks for helping out today. I'm hoping that cheered everyone up a little. They did things like this back when I was at the orphanage. I just wanted to recreate it. Ну, мне падаецца, гэта самае, мафіны ім таксама нельга, як і сабакам нельга бліны. Я не спецыяліст, а нешта мне падказвае. But the pancakes always brought a smile to her face. Блін, яны ўсе трошечкі, ну як трошечкі, яны ўсе дастаткова траўмаваныя. Ён зараз сказаў, што ён, як гэта, ён бліны больш для сваёй сястры, якая загінула ў пажары, гатаваў, бо гэта заўсёды яе Remember радавала. that medal you found in the package from my parents? My sister, Miki. She made that back when we were at the orphanage. Based on the letter that came with it. I guess my parents found it when they were cleaning. Miki was gonna give that to me after we learned I was getting adopted out and leaving. But then that fire happened right after. And this medal was all that was left of her. Неўдага нармальнага чалавека. Так. Мне падаецца, ну, не падаецца, я ўжо ўпэўнены. Дагэтуль гэта было не вельмі відавочна. Зараз ужо, калі мы ўжо бліжэй вельмі блізка да канца дзесьці, это відавочна, што тэма смерці кранае літаральна кожнага персонажа ў гэтай гісторыі. Акрамя, ну, галоўны персонаж нам вядома, што яго бацькі загінулі 10 гадоў таму. Мяне бянтэжыць прадседатель. Apparently, Miki used to always say she wanted to thank me for being so strong and kind. She was really quiet, and she'd always be following me around. I don't really remember doing anything special for her, but I guess she was relying on me as her older brother. Seeing that medal made me think, would my sister be proud of who I am now? Am I really strong and kind enough to deserve that medal? Зараз ён крышачку для тых, хто можа не ведае, пра што ён гаворыць і ўвогуле пра што размова і каму складана з таго, што тут ангельская на ўсё. Ён узгадвае момант, які быў яшчэ халеру ведае колькі гадзін таму. Мы разбіралі рэчы, якія даслалі яму бацькі, рэчы Акіхіка. Ён вырас у прытулку, і вырас ён са сваёй сястрою. То ну, там ёсць нейкі зараз дзіўны момант для мяне, зараз я задаюся гэтым пытаннем. Дык вось, ён узгадаў, ну добра. Карацей, яго збіраліся забраць ужо з прытулку, найшыся тыя, хто гатовы былі прыняць яго ў сваю сям'ю. І літаральна пасля таго, як яго сястра даведалася, што яго збіраюцца забіраць, яна зрабіла яму невялічкую медаль. Не памятаю дакладна, што я памятаю, што мы пабачылі сярод рэчаў, якія перадалі яму бацькі, яго прыёмныя, сюды у гэты інтэрнат. І гэта медаль была сярод іх. І яго сястра загінула ў пажары, літаральна амаль пасля таго, як ён даведаўся, што яго будуць, ну то бок баксёры будуць забіраць. Вось, чаму не вырашылі, што забіраць будуць і яшчэ яе, яго сястру, можа і разам вырашылі, але нешта такога не ўзгадвалася. Дык вось, яго сястра загінула ў пажары, ён не змог яе выратаваць. Ён злаваўся тады, ён усё яшчэ злуецца на тых дарослых, якія нават не далі яму магчымасці паспрабаваць выратаваць яе. Вось, і ён, ну, скажем так, пасля таго моманту яго трохі пераклініла на трэніроўках бясконцах. Бо ён жадае стаць мацней, каб яму не патрэбна была дапамога каго-небудзь. Ну, у нас там у чатике аватар уже пачынаецца. Так.
Зараз його задається питанням, ці заробив, ці ганорилася би його сестра тим чоловіком, яким він став. Everyone who's ever said that to me has left without telling me the most important part. You saw how I was today. This is all I'm capable of right now. I haven't grown at all since I was a kid. They'd laugh if they saw me now. I'm glad you feel that way, but I've still got a long way to go. Регана, не ведаю, про что вы говорите, я знаться старая для этого. Ну так, летающее забрание, ага. Мы все спалили тебе. I realized I'd just been running away all this time, making excuses about having my own problems. But from now on, I'm gonna protect it all. We promised we'd become strong together. I won't let him down. Thanks, I really appreciate that. I'll be counting on you next time. The point of this whole thing was to cheer everyone up. And yet I'm the one getting supported here. You know? I think you're the kind of person my sister would have looked up to. Alright, that's enough talking about the past. Let's hurry up and finish clean. Well, I ran into that group. Блін, ну, він літерально пішов за яйками і вже подрався з кимось там по дорозі. There were even more from this time. And one guy managed to get a good hit in. Don't worry though. I didn't do anything that would get me in trouble with the police. Ти не вже. I just let them throw as many punches as they wanted until they got tired and gave up. І він літерально дав їм собі побити, після цього прийшов такі яйки принес. I thought I could dodge them Надбити? all, but I guess I've still got room to improve. Time for class. Гэта не наш клас. I know you've been busy lately, but you all remembered to do your homework, right? Just А чому нам because їх це you're not показують? taking a humanities class next year doesn't mean you can blow off classic lit. Hey, are you all listening to me? What's wrong, Fuka? You look kind of down. Huh? Talk to Не me. так. What's bothering you? Зараз розмовляє наш навігатор справа, і ось ця Нацука Маріяма, яка у кадрі, яна літаральна буліла Фууку некаторы час. Толькі справа ў тым, што потым Фуука выратавала ёй жыццё. Хоць яна Нацукі хоць і не памятае гэтага, але нешта ў ёй змянілася. Яна зразумела, што яна была паскудай то яшчэ. Ось, і зараз яны, ну, у некаторым сэнсе сяброўкі, але іх адносіны мы не назіраем амаль увесь час. Гэта за доўгі час, і калі мы ўвогуле згадалі пра персанажа Нацукі. І яна пытае у Фукі, што яе бянтэжыць. It's just Aragaki-senpai. Окей. Яна пытае, што не так, і яна бы памерлага Арагакі. Oh. Yeah, it's pretty shocking. I'd never seen him in school, but he'd always be hanging around town. Яна ніколі не бачила яго ў школе, але бачила яго ў горадзе. And now he's just gone. It's hard to put it into words. I took it for granted that everyone would always be around, that nothing would ever change. But some things you can never get back. I didn't consider how easily it could happen. Once I realized that, I started thinking about my parents. I've sort of been avoiding the question, but is it okay for me to leave things with them like this? Зараз задається питанням, ці нормально, я не упевнений,
По-моєму, Фука говорила, што ў яе таксама ёсць нейкія праблемы з яе бацькамі, але я дакладна не магу згадаць, што канкрэтна. Яна зараз яе бянтэжыць такая думка, што разважанне наконт смерці, што ўсё можа змяніцца ў адзін момант, і ты потым не можаш ніяк вяртаць усё назад. І яна не ўпэўнена, што варта пакідаць адносіны з бацькамі ў тым стане, які яны ёсць. Parents, huh? Yeah, that's a tough one. But I think you'll work it out, Fuka. Moriyama, what are you waiting for? Come on up. Yeah. Would it kill you to give your classmates a proper goodbye? What's going on? Зараз наставнік питає у вот этой дзяўчынкі злева, типу, ці можаш ты нарэшце развітацца з класам? Што, аб чым гаворка? Ён яшчэ дзіўна неяк сказ паставіў на гэтую тэму. Фука здзіўлена. Hi everyone. I know I haven't been here that long, but I feel like I've made some good friends. I'll remember each and every one of you after I transfer. Thank you all. How's that? Ага, яна збіраецца пераводзіцца ў іншую школу. І нічога нікому не сказала. Wait, transfer? What? Окей. You're a weird one, you know that? The biggest bitch in school is leaving and you're gonna miss her? Яна говорить, ты вельмі дзіўны чалавек. Самая вялікая паскуда ў школе, пакідай яе, і ты будзеш сумаваць па ёй. You're transferring and you didn't say anything? It's not like it would have made a difference. Why make us both depressed? But yeah, my dad suddenly collapsed. And they say it'll take a while for him to recover because of some complications. Нейкія праблемы з здароўем і таты, і патрэбіцца некаторы час, каб ён вяртаўся ў We норму. don't really have that much money, so we can't afford to stay І in this таму area. іхняй сям'і не будзе хапаць грошай, каб застацца ў гэтым месцы, і ім трэба пераехаць. You know, now that I think about it, you're the only one who bothered being friends with a weirdo like me. But like I said before, we're both in the same boat. My parents act like I don't even exist. I hate living with them. That's why I was so jealous when you moved into the dorm. Natsuki-chan. You know, you've really changed, Fuka. You're a lot more cheerful now. But why'd you move when your house is like right here? Huh? Well, if you don't want to say, that's okay. I'm sure you've got your reasons. Яна падмецила той момант, што Фука з'ехала ад сваіх бацькоў, нягледзячы на тое, што яе бацькі літаральна жывуць у гэтым рэгіёне, ну, недалёка ад школы. But if it's something that you and your parents can work out, then do it while you have a chance. It'll be a while before my dad's in any condition for us to have a heart-to-heart. What am I doing? This isn't what I wanted to talk about. You know, Fuka, I used to think every day was just the same depressing routine. And I'm only saying this because it's you, but you don't really get many second chances in life. Яна настойвае, што ў Фукі патрэбна, калі ёсць пакуль ёсць магчымасць, трэба са сваімі бацькамі, ну, неяк паспрабаваць ратаць адносіны, бо потым магчымасці можа і не быць, і другіх шансаў і можа і не застанецца. Вось, таму што нават у яе, калі з бацькай нешта здарылася, я не памятаю, можа сэрца альбо што, ён жывы, але я так разумею, яна з ім не хутка зможа паразмаўляць, я не ведаю чаму, што яна не удакладняе. Natsuki-chan. I guess this is the last time I'll see this view. I
won't be in school next week because I'll be packing, so I guess this is goodbye. No! Don't you dare come see me off. I want to say goodbye on my own terms. Come on, don't give me that look. But you're leaving so suddenly. Hey, I'm not all broken up about this, just so you know. I've changed a lot since I met you. I'm gonna try and figure out what I really want to do with my life. I know you can do it, Natsuki-chan. Well, now I really feel like I gotta do it. No pressure, right? No. I got one last thing I want to say before I go. If you just accept the way things are, then you'll never move forward. Just like me. Зараз я її думку трошечки не розумію. Яна жадала сказаць нам ёй адзіную рэч яшчэ дадаткова, наверх таго, што ўжо празважала. Калі ты пакінеш рэчы такімі, якія яны ёсць, ты ніколі не будзеш рухацца наперад. Так же самае, як і я. Я не зусім дакладна разумею. Можа, гэта працягвае... Я не помню, што гэта працяг ідэі пра бацькоў. So I hope you can figure out what you want too. Я спадзяюся, ты таксама зможаш зразумець, што ты жадаеш. What I want... I used to try and please everyone, just to fit in. I was afraid of not being liked, so I always went along with the Заўсёды people around. баялася, што мяне не палюбяць, і таму я заўсёды спрабавала паладзіць з людзьмі, якія былі навокал мяне. I never Але я really ніколі не thought думала about аб тым, what што I wanted. я жадаю. That's so you. Well, if they don't like you for who you are, I say screw them. Гэта вельмі нагадвае цябе. Калі мне падабаецца то, кім ты з'яўляешся, тады і пайшлі яны. But I like you, Fuka. Але мне ты падабаешся, Фулка, нават калі ты ненавідзіш сябе. Natsuki-chan. Well, I better get going. Huh? Natsuki-chan? Here, even if we're apart, we're still connected. So we can always talk, right? Цуда мобільних телефонів. Thanks for being my friend. I'm kinda tearing up now. Яны все еще могут оставаться на связи. Even if we're apart, we're still connected. I get it now, Natsuki-chan. I'd always assumed my powers were a reflection of my faults. Я заўсёды лічыла, што мои эмоцыі гэта адлюстраванне маіх памылак. I was always worried about how other people see me. And that's why my powers let me Мяне see заўсёды others. бянтэжыла, як іншыя людзі бачаць мяне, таму моя моц была дазваляла мне бачыць іншых. I guess there is something I want after all. Але я думаю, што мне ўсё ж такі ёсць тое, што я жадаю. Seeing everyone getting along and working together makes me Назіраць so тое, як happy. іншыя ладзяць паміж сабой і працуюць разам, робіць мяне шчаслівай. So, I want us to treasure Таму я this жадаю forever. шанаваць гэта заўсёды. I have the power to connect people, even when they're apart. У мяне ёсць магчымасць звязваць людзей, нават калі яны далёка адзін ад аднаго. My persona has given me this amazing gift. The friendship Моя I've персона дала always мне wanted. гэты цудоўны падарунак, сяброўства, якое я заўсёды жадала. Яе персона Люсія змянілася Джуно.
Трэба было бы добра паглядзець увогуле апісанне гэтых міфаў. There you are. Oh, what are you all doing here? А вы тут што ўсе робіце? It is unusual to find you up Гэта on the незвычайна rooftop. знайсці цябе на даху. Well, we didn't see you around, so we weren't sure if you were all right. Мы не бачылі, мы не маглі знайсці цябе, таму мы не былі ўпэўнены, што з табой усё ў парадку. I think I figured it out. Мне падаецца, я ўсё зразумела. Окей. I've made up my mind. I'm going to do everything I can with the power I've been given. Я зразумела. Я збіраюся зрабіць усё, што я магу з моцыю, якая ў мяне ёсць, якая была мне дадзена. This is what I've decided I want to do. І вось што я вырашыла, што я буду рабіць. Sure. Так, окей. Sorry. Побачце. I guess that was Гэта было нечакана, так? Ты понял, што з тобой усё ў парадку? Неяк цэлая чарга змен персон. Ці ёсць мне магчымасць зараз паглядзець іх персоны, так? У Кена змянілася персона, я жадаў яе паглядзець. Вось гэта Кала Немі. Кіндзі, багіня, якое імя азначае канец кола часу. Кола азначае сансару, цикл смерці і перараджэння. То бок значыць, што яна багіня, якая прайшла, узвысілася над жыццём. Окей, добра. У Акіхіка я памятаю, што таксама змянілася. Змянілася на Цэзара. Ну, тут лідар Рымскай рэпублікі, але чаму? Уна імя Гай Юлій Цэзар. Не вельмі ўпэўненая. Ну, у яго аркана імператора таму трошки падыходзіць, як такі лідар. У каго яшчэ вось зараз было у Фулкі змянілася персона. Жана рымскага бога Юпітера. Джуно. Окей, добра. Аналог грэчаскай багіні Геры. Это вось цікавы момант, мне цікава, чаму ён быў дададзены канкрэтна для гульні. Гэта багіня сям'і і як гэта, marriage, жаніцьбы. І нягледзячы на тое, што яна добрая, яна таксама яшчэ як гэта, вельмі помстлівая, тая, якая жадае помсты. Заўсёды наказвае тых жанчын, якія вырашылі мець адносіны з яе мужам. Мне падаецца, нармальная рэакцыя ўвогуле так-то. Не абавязкова помстлівая. З кім час пабавіць? Што у нас па часе? Можем яшчэ пакуль. У нас засталося мы сёння даволі шмат дзён прапусцілі, то бок да поўдні засталося ўсяго 2 тыдні. Мы зараз паспрабуем яшчэ залезці далей, але хутчэй ўсё саму поўню мы сёння не пабачым. Я паспрабую дабрацца да яе бліжэй. Калі ў Тартары не будзе людзей, якіх трэба ратаваць, то дакладна у нас усё добра. Так, ці можам мы дзяўчынкай... Не можам пабавіць час, добра. ББ. Так, фук я не бачу. А з кім мы можам... З кім у нас адносіны плюс-мінус яшчэ?
Не бачу. Ну, давайте п'ятий уровень, хто у нас. Студсовет нема таких зараз, яны зараз заняты. Юкари так само я не бачу. Менеджер команды, я ее вельмі давно не бачу. Где яна ўвогуле? Я ж не бачу нідзе. Блин, я ее не бачу, лiterально паўгады ўжо. Окей. Атлет. Все фигня. Давайте с Беба, что ли. Альбо не, вось давайте с той. Чихира. Not too many people come here at this hour. This time of day is perfect. So, there was something I needed to ask you. Thank you. So, there's this friend I have. She's a girl. Есть сябровка. And, well, there's a boy who's been helping her a lot recently. Есть нейкіх... Яна спытала у нас нашай дапамогі нейкай. Ёсць хлопчык, які дапамагаў... даволі шмат дапамагае ёй апошнім часам. Like giving advice on her problems, looking over her homework, that kind of thing. Напрыклад, вырашае яе праблемы, просто падказкі, як вырашаць яе праблемы, дапамагае ёй з домашнім заданнем. She even told me that lately she can't stop Яна thinking about him. сказала, што апошнім часам не можа спыніцца думаць аб ім. So I was wondering, is she in love right now? І я ожидал спытаць, ці закахалася яна. Магчыма? Senpai. Oh. Now that I'm hearing you say it, I get the feeling you're right. Or at least I hope you are. I mean, I'm sure that's how my friend feels. Яна про себе говорила. With your help, I think I know how I should proceed now. Я туповатый. I mean, I know what to tell my friend now. Sorry for asking you about such a weird topic. Senpai. You always take my problems so seriously. You're too nice. Well, should we get going? Oh, that reminds me. I think I'm slowly starting to get over my fear of men. So far, I can only talk to boys I know, but I can almost look them in the eye. But with you, I think I can do even better. As long as it's nothing too scary, go ahead. Мне падаецца, лепей не спяшацца. Напужаем яе яшчэ. Oh, is that it? Окей, недастаткова. Okay holding hands. Окей, выбач. Nothing. Вось такі я майстар адносінаў. Усё херня атрымліваецца. Oh, welcome back. Так. Што у нас? Што у нас? Юкары адносіны яшчэ норм. Давайте побавим час Аїс. Треба прибрати наш шпінати, про які ми забилися, он там зверху знаходиться. Не тут зайшов.
як я сказаў, паспрабуем дажаць як мага бліжэй да поўні. Засталося ўсяго пару тыдняў, але ж я так назіраю, у нас адначасова час ідзе даволі хутка і даволі павольна адначасова. То бок некаторыя дні проста пралятаюць без праблем, але ёсць моманты, калі распавядаецца гісторыя асноўная. Муся рабіць цяпер дрэнькі са шпінат. Дык у мяне іх ахапае бульбу. Мне да халеры зараз. Так, дадзім яшчэ шпінату. Я нават можа так хутчэй перасунуся. Вось так. Yes, Пайшлі. it appears they are growing well. I tried to do everything in my power, and the ladybug put in a lot of work as well. We thank you for your service. I've realized something, tending these plants alongside you. Што зразумела? I've made many new discoveries beside these planters. Everyone is doing the best they can to make their way in the world. Гэта неяк цікавы вынік. That goes for the plants and the pests. Я разумею. Яна гаворыць пра тое, што кожная істота спрабуюць, што зрабіць усё магчымае ў гэтым жыцці. І гэта тычыцца і раслінак, і там, жукоў, якія іх там ядуць, і таксама бож'яй кароўкі, якая бароніць іх. І я таксама. Магчыма, я і машына. Але я таксама жадаю спрабаваць як мага больш з таго, што я магу. Неяк складана, мне падаецца, можна фразу неяк скампанаваць, проста мне зараз я вельмі літаральна перакладаю. Рабіць найбольш магчымага, то бок спрабаваць тое, што можаш зрабіць. It's difficult to explain, but I will do my best in everyday life, as well as in battle against the shadows. All for one, and one for all. Let's go team, as they say. Окей. І новая магчымасць, фізічны буст. Падвышаем моц фізічных магчымасцяў. Добра. Это основные магчымасці. I will still continue to look after them at full throttle. Let's get started right away. Once again, our mission has concluded without incident today. Let's head back now. Добрый раніца, Елізабет. Людзі апынуліся ў Тартары. Два, і адзін з іх, адзін з тых, каго мы ведаем. Калі гэта адзін з тых, каго мы ведаем, развіццё адносін з гэтым чалавекам немагчыма працягнуць. Я спадзяюся, гэта хтосьці з тых, на кого я на сушалінкі, каго я забіў. Чаму я не так упэўнены, што гэта будзе апошняя бойка? Я разумею, што гэта будзе апошняя цень, але аркан-то, мажорных аркан 12, такія, якія з'яўляюцца істотамі яшчэ. Потым далей такія, хутчэй, абстрактныя арканы по типу моц, справядлівасць, вось такое. Чаму яны вырашылі, што не будзе яшчэ дадатковых 12, напрыклад? Я думаю, што не, хутчэй за ўсё гульня такога не зробіць. Але можа нейкі адзіны босс будзе, які по типу над гэтымі 12-тамі. Нешта мне падказвае, што па гульнявых правілах яно павінна быць больш. У меня нават няма ніякага пацвярджэння гэтаму.
Так, там адносіны з фукай можна падвесці. О, вось цябе мы не бачылі ўжо даўно. Як там твае малыя? Ужо год трэніруюцца. Мы вельмі доўга з ёй часу не бавілі, але караценька яна займаецца тым, што трэніруе невялічкіх зусім, ну як вы бачыце, дзяцей літаральна сваіх знаёмых вучыць бегаць. Таму што яны заўсёды носяцца з гэтым самым, ну, у гандлёвым цэнтры яна вырашыла направіць іх энергію ў правільнае русло. Мы сказалі, што будзем ёй дапамагаць. Яна ўвогуле з'яўляецца менеджерам каманды бегуноў. Good. And don't forget, know your limits and make sure you stretch properly. Oh, why don't you give them some advice too? Yeah, but don't forget to stay focused till the end. Можа паспець дабегчы да канадскай мяжы. Мы літаральна можа месяцаў 5-6 увогуле з імі не бавілі часу. То бок для нас гэта выглядае прыкладна так. Вось яны там пачалі нешта трэніравацца там 5 месяцаў таму. Я дакладна не памятаю, мне падаецца, яны нават трэніруюцца спецыяльна, каб перамагчы нейкіх яшчэ хлапчукоў, там дзяцей, каб атрымаць сабе поле для гульні. Нешта такое, мне падаецца. Those kids are going to challenge the 6th graders soon. Apparently, the winners will get to use the schoolyard. Earlier, they asked me to write the challenge letter for them. A little worried, actually. Well, not just about the race, but also about whether or not I spelled something wrong. So, what's your honest opinion? Age difference really matters when you're as young as they are. Do you really think they can beat the 6th graders? Yeah, no way around that, I guess. Some of the boys that age are even bigger than me. There's just so much difference in their physical strength. But even so, they'll be fine, right? After all, they learned from us. Мы вучылі, мы зрабілі, што маглі. It's gonna be okay. I'm sure they can win. Больш затое, гэтыя маленькія будуць спаборнічаць у беге з тымі, хто старшэй за іх. Я не ўпэўнены па класах, што там у Японіі, таму не магу сказаць, на колькі гадоў. Come to think of it, I should have asked you to write the challenge letter. I probably should have used bigger words. Ugh, I'll be so embarrassed if those 6th graders laugh at it. Mm-hmm. Welcome back. Блін, яшчэ больш людзей з сіндромам апатыі. Адзінае, што у нас усё яшчэ неяк тэма Чыдоры, трэцяй з каманды Стрэга, усё яшчэ не падымаецца. Літаральна пасля ночы, дзе загінула Рагакі, усё нешта неяк ціха пра яе. Увогуле яна не ўзгадваецца неяк. Это дзіўна. Да, ёсць, можна чат побавіць. Тысяча адпраўляецца на Гаррі Поттера. Вітаю, Камаз. О, пачакай, не, пачакай, ты ўжо быў. Просто ціха неяк. Яшчэ. І зараз Гаррі Поттер крышачку наверсе. Мне падаецца, на першае месца трапіў. Так, яно зараз на першае месца. Калі што, зараз у мяне падрыхтавана The Sims і Гаррі Поттер. На The Invincible я не думаю, з-за таго, што гэта гульня не вельмі старая, не будзе вялікай праблемы. З ёй тэхнічнай праблемы не павінна быць аніякай. The Sims я праверыў, Гаррі Поттер я таксама праверыў. Абодва стрымяцца, абодва запісваюцца. Пайшла бойка. Я нагадваю, у нас яшчэ ёсць адзін дадатковы дзень, яшчэ чацвер у нас будзе на выбар гульні на пятніцу. Так.
О, блін, я... That reminds me. I was reading. Так, это уже было. Подвысілася харызма, але я ждаў адмяніць наадварот і пайсці пабавіць час з, мне падаецца, Карамару там было яшчэ даступна. Знайшоў ли я анекдоты? З анекдотамі я буду хутчэй, калі перамогуць анекдоты, вось тады я буду гэтым займацца. Хутчэй за ўсё я пакуль наперадзе гэтага рабіць не буду. Ось, літаральна, я так і думаю, што калі... О, пачакайце-ка. Якая рымская багіня дала імя Апрелю? Што? Диана Минерва Венера. Я лічу, што там по типу Апреліус будзе нешта такое. Так, зараз. Юліус Цезар даў сваё імя Юлю. Ну, Джулай, я спецыяльна... Джулай Джуліус. Добра. Але... Цікава, я не ведаю. Венера? Я не ведаю. Ну, можна паспрабаваць. Апрель. Як гэта можа быць звязана? Давайте Венера. Няма ідэі. Так, гэта правильно. А чаму? Есть думка, што апрель спачатку называўся, я буду называць April, называўся Афріліс, які быў названы у імя Афрадыты, а грэчаскае імя гэтага Венера. То бок вось Афіліс, Афрадіта і вось такі ланцужок. Лемер онлайн наадварот. Што маеш на ўвазе наадварот? У сэнсе, што... я зразумеў, што... Усё, я не тое сказаў. Афрадыта — гэта грэчаская назва... Афрадыта — гэта грэчаская назва, а Венера — гэта рымская. Я выбачаюся, я нешта загаварыўся. Некаторыя вераць у тое, што гэта было ўзята з латынскага слова, азначаючага адчыніць. Некаторыя гавораць, што апрель гэта сезону, які, пачатак сезону, які кветкі і іншыя расліны пачынаюць адчыняцца. Окей, добра, цікавий факт. Так, я нешта гаварыў перад гэтым. Дык вось, з анекдотамі. З анекдотамі, так, я буду так рабіць, што калі яны перамогуць, я возьму на наступны тыдзень, калі так адбудзецца, што яны апынуцца на першым месцы, я пагляджу, ці ў мяне будзе дастаткова анекдотаў на гэты момант, але калі нават не будзе, то яны перамаглі, і я паспрабую нешта з гэтым зрабіць. Магчыма, я зраблю так, што з-за таго, што гэта чацвер, у мяне літаральна адзін дзень для падрыхтоўцы, то я магу зрабіць так, я возьму гульню на другім месцы на стрым, на пятнічнай, і анекдоты будуць дадатковым стрымом, альбо проста пайдуць на наступную пятніцу. Я ведаю, можна расказаць іх усе 2 гадзіны. Закидывай у чат, давай. Так. З ким буває часто?
закидвай яшчэ. Мне падаецца, кожны раз я чытаю іх і я іх бачу то пачатак, то канец. У мяне ўжо зараз яны пераблыталіся абодва. Напрыклад, пра янкаў я пачатак памятаю, канец не памятаю. Пра якаў я наадварот. Альбо я ўжо ўсё пераблытаў, так што лепей, калі я пабачу поўную версію. Так, я думаю, з кім пабавіць час. І. У нас там быў яшчэ варыянт. Давайте падвысім адносіны з Юкарай. Яна пазвала на дах. У папярэдні раз яна разлавалася на нас, за тое, што мы дапамаглі ёй. Так, я памятаю, гэта было літаральна пару дзён таму. А ўвогуле ці расказваюць зараз анекдоты? Не тое, каб шмат. Вось анекдоты. Не, жарты час ад часу ёсць. Я не ведаю, у мяне з тымі, з кім я размаўляю, мы закідваем жарт. Але справа ў тым, што асноўным мае сябры на ангельскай размаўляюць. Ось, і перакласці іх і гэтыя жарты ўсе я не змагу. I was just frustrated. I don't like having to depend on other people. But it ended up happening anyway. Так, Юкара, я ўжо зразумеў, што табе не падабаецца залежыць ад кагосьці. You know, I couldn't say it at the time, but I'm actually glad you came. Maybe because it's you. So, I want to thank you properly. Thanks for your help back then. I really appreciate it. What are you thanking me for? Whew, that's a big weight off my shoulders. Let's head back down. The roof doesn't get a lot of foot traffic, so I think it's a good place to have serious conversations. But couples tend to sneak up here too. If anyone sees us, the rumor mill might go crazy again. Wouldn't that be annoying? You know, if people assumed we were dating. Really? I'm not sure if you're being brave or oblivious. Still, that's something special about you. You don't get bogged down by what other people think. Uh-oh. They say a sneeze means someone's talking about you. Well, it's probably nothing. Let's head on home, yeah? I see you're back. Клятыя мемы. Чаму бы не мемы? Але ж так, іх мемы, на жаль, нельга проста пасядзець у кампаніі параспавядаць. Мне падаецца, таму, ведаеце, маё меркаванне такое, што мемы больш смешныя, але праблема ў тым, што ты не можаш іх па тыпу раней іх нельга было перадаваць, таму што проста літаральна ты же не можаш, ну, па тыпу Вы спрабавалі калі-небудзь распавядаць мем камусьці? Ну, па тыпу, о, есть мем, вось такі, там такі-то сабака намаляваны, вось ён такі смешны. Гэта ж капец. Вы ж так нічога не перададзіце. Гэта будзе не тое, каб смешна. Таму мне падаецца анекдоты, ну, скажем так, больш стары варыянт мемаў паказваць у тэлефоне. Так, але я больш пра сітуацыю раней. Регана, трави про кота, давай. Карамару. Давай. Получу хоть собака.
one looks so comfy. You sure know your way around a brush. Oh, you might know something about this. Lots of people like to give Kuro-chan gifts whenever he goes for a walk. Do you know where he's keeping them? Шмат людей дають подарунки Карамару, коли зустрічають його. А він їх десь тримає. Ніколи їх не бачив. Oh, Then he must have hidden them really well. I wanted to make sure there wasn't any raw food that could go bad. Ah, right. You're still in the middle of brushing him. I'll leave you to it then. Щасливий. Є. Нова характеристика. Так. Знижає характеристики ворогів, трохи ворогів на 3 ходи з самого початку бойки. Добре. Я що ти мені приніс? Дякую тобі. Подарунки мені тягає. Історія Японії. Вельми цікаво. Головне не заснуть. 11 днів залишилося до повні. О, можно сейчас с волкой побавить. Я что, прошлым часом усе нас на дах тягають. So, there's actually something I want you to try. And this time, it isn't just for a taste test. I think you'll actually be able to eat it. Wait, maybe I said the Ну, same это раз thing last подрихтовало нечто, что мы на самом деле сможем съесть. Well, now I mean it. Окей. И она экспериментует на нас со своей ежей. Это, так что это уже неблаго довольно. Well, how is it? Really? I'm so glad to hear that. Thank you. You know how I said I was having trouble with cooking? Well, I decided to try and find a recipe that even I couldn't mess up. And after a lot of consideration, I thought maybe making rice balls is something I could handle. But then I got really absorbed in how simple they are to make. It's still so hard to master. I made some rice balls today in home economics class too. I know it's a little silly to make something so basic in high school, but it was all I could manage. But then, everyone in the class told me they were really good though. Anyways, I've been really looking forward to have you try one. I wanted you to see how much progress I've made. Because I don't think I could have made it this far without you. Рагана, мне подается, я один из этих 90%. Thanks. I know I've said this before, but when I'm with you and the rest of the team,
I'm able to see things more positively. And I think the most important thing is the feeling of wanting to make others happy. That might be the reason why I made such good rice balls. Because I was thinking about who was going to eat them. I'm the one that should be thanking you. I just wanted to say... Ось одночасово зараз у мене просто такі трохи дисонанс, так, у гульні, але у доброму сенсі. Літаральна амаль кожны персонаж нас падтрымлівае. Па тыпу, што б мы не толькі маем шмат варыянтаў, мы не толькі шмат робім, але персонажы заўсёды гавораць, як яны удзячаны нам, так? І знаходзяць такія нейкія добрыя моманты, напрыклад, у простых рэчах, у ежы, там, альбо ў тым, як яны малююць, альбо яшчэ што-небудзь. Знаходзяцца нейкія пазітыўныя моманты. І гэта на фоне таго, што яны ўсе даволі ляснутыя, і ва ўсіх было да халеры смерці ў іх жыцці. Ось, то бок на фоне змрочных разважаннях аб тым, наколькі, конечно, жыццё чалавека, і яшчэ вось гэты моманты, што па тыпу, вось гэтыя мелкія моманты, яны прывабныя ва ўсім гэтым. Так, 11 дзён засталося. Давайте яшчэ адзін вечар пабавім, можа, з Кенам, напрыклад. Не. Ікарі. Добра. Што яшчэ ёсць з варыянтаў? Там нікога не бачу. Прадседатель увогуле як адлучыўся, ён не ўдзельнічае ў жыцці каманды аніяк, ён яго проста не бачу. Адзін раз з'явіўся і сядзеў у хатэле. Мне няма з кім час пабавіць, так? Хуценька зазірнуў у мол. Людей с синдромом все больше и больше. Ось она литерально стоять уже на вулиці. Пропоную яго звольніць і наняць каточка. Каб я мог гэта зрабіць першае, што я зрабіў, насамрэч. Бескарысна ўвогуле. Я ўпэўнены, вось 100%. Мы из-за таго, што мы не ведаем ні халеры пра прадседателя, выплыве пад самы канец якая-нибудь халера пра яго. Вельмі дзівосная якая-нибудь. Давай побавим час все ж таки з Кеном. This character really drinks a lot of alcohol. When you grow up, are you going to drink alcohol too? But don't they say it's sometimes necessary to drink for work, and that sometimes it's hard to say no? Being an adult is all about taking the shots you're given. Oh, I just made a pun, didn't I? Мой он возбужается ее за что? Ну так, трошечки. Літаральна ведаць падлеткаў, якія могуць забіць проста па жаданню, проста ім не патрэбна ніякая зброя, проста вось можа з'явіцца нейкая халера, якая будзе за іх змагацца і можа забіць цябе у час, які амаль ніхто ім не будзе перашкаджаць. Яны ведаюць, дзе ты жывеш. Такія сабе ворагі. I don't think I'm a fan of all the rowdy parties, but speaking of, remember that bar scene? Wow, it's late. Watching those bonus clips took long. It's about time I head to bed. Так, 10 дзён застаецца. Новая сцена. О, выбач, я решила, что тут никого нема, и тому будет нормально быть тут. Это дивно бачить тебя тут. Это для команды лучников?
Tak. Настаўнік жадаў справаздачу. I see. Так, Took гэта a lot of вялікая адказнасць. responsibility. Oh, not really. It's nothing compared to what you have to do. О, не, насамрэч не. Гэта нішто па параўнанні з тым, што ты робіш. Actually, Ведаеш, насамрэч я жадала спытаць кое-чаго. Senpai, what are you За што ты fighting? змагаешся? Well, I guess you could say it's my way of atoning for the past. Ты можна сказаць так, што гэта мой шлях выбачыцца за мінулае. Выбачыцца не вельмі ўдалае слова, але як не акупіцца, іскупленне. Іскупленне за мінулае. In my case, I don't think I really have a reason anymore. Так. Насамрэч, у маім выпадку, насамрэч я не ўпэўнена, што мне ўвогуле ёсць мэта зараз. I mean, I know the whole story about my father now. Я маю на ўвазе, што я ўжо ведаю паўную гісторыю пра свайго бацьку. I guess I could still fix the mistakes he left behind, though. І магчыма, я і магу выправіць некаторыя памылкі, якія ён пакінуў за сабою. Maybe I should have thought about this earlier, huh? Магчыма, мне трэба было падумаць аб гэтым раней. But it took me this long to start questioning myself. Але прайшло столькі часу, але мне патрэбілася вельмі шмат часу, каб пачаць задаваць такія пытанні. That's understandable. Гэта зразумела. Seems like everyone has their own reason for fighting. Гэта так быццам у кожнага ёсць свая мэта, каб змагацца. Well, defeating the shadows is probably a good enough reason, huh? Магчыма, перамога над ценямі даволі дастаткова добрая нагода, так? What are you trying to say? Што ты спрабуеш сказаць? I'm not exactly sure. Я дакладна не ўпэўнена. But it's all gonna be over after the next full moon. Але ўсё будзе скончана пасля наступнай поўні. Так што няма сэнсу думаць аб гэтым шмат. That's true. Маеш рацыю. Once we put an end to this, we can go back to Калі гэта normal ўсё high скончыцца, мы можам вяртацца да звычайнай жизни школьнікаў. school. The rest of the student council Жыцця. will be here soon. We can pick this up later, though, if you want. Астатнія павінны прыйсці сюды хутка павінны прыйсці сюды. Мы можам вяртацца да гэтага пазней, калі ты жадаеш. Oh no, that's okay. Thanks for listening. Не, без праблем. Дзякую, што выслухала. Так, 10 дзён засталося, і гэта дастаткова блізка да гэтага самага, да апошняга босса. Я бы на гэтым моманце спыніўся, бо мы ўжо і так даволі доўга. Хутчэй за ўсё, мы дакладна вельмі хутка і не прасунемся. Я бы, можа, у ідэале было бы яшчэ дзён 5. Што мы будзем рабіць у наступны раз? Зноў жа, мы паглядзім, я паспрабую у апошні момант перад поўняй неяк за дня 3-4 можа мяне папярэдзіць аб тым, што ўжо будзе апошні момант, як раней было, для ратавання людзей. Пойдзем у Тартар і паспрабуем выратаваць тых двух, якія зараз знаходзяцца ў ім. І пойдзем у поўны месяц і будзем глядзець канцоўку. Паглядзім, гэта шмат часу займае праходжанне Тартару, у папярэдні раз яно заняло нешта 2 гадзіны амаль. У гэты раз, хутчэй за ўсё, будзе менш, бо мы забівалі на яго менш. То бок, можа, за гадзінкі-паўтары, можа, 2, я спадзяюся, мы выратуем гэтых двух людзей, і нам не патрэбна будзе больш нічым займацца. Вось. Пачынаў строга з 2 гадзін стрымаў. Так. Раней была трохі іншая сітуацыя. Мне літаральна я не мог стрыміць больш за 2:20. Зараз у мяне такая магчымасць ёсць. І час ад часу гэта складана спыніцца. Час часу гэта вельмі цікава. Вось, добра. На гэтым я буду скончваць. Я літаральна затрымаўся.
паглядзім, хто там у нас чым займаецца. Заўтра у нас апошні дзень галасавання за пятнічны стрым. У нас топ выглядае даволі добра. І пабачым, хто у нас пераможа. Заўтра жа у нас таксама працяг The Long Dark. Мы там зараз прасоўваемся па трэцяму эпізоду. Уже даволі глыбока, там паралельная гісторыя развіваецца за жонку галоўнага героя. Мы выратавалі людзей з самалёта і зараз рыхтуемся да вельмі хутка у даліну, у якой мы знаходзімся, прыйдзе вельмі нізкая тэмпература, і мы збіраем рэчы, каб выратаваць людзей. Так, зараз я бачу. Шагрэль гуляе ў Сталкера, Лірскай. Так, Вульгарыс гуляе у яшчэ аднаго Сталкера, Shadow of Chernobyl. І Куцкі гуляе у Writers. Дайте-ка зазірну. Што за Writers? Яшчэ не пачала. Добра. Давайте я вас сёння накірую да Вульгарыса. Яка нас адпраўляе на Гаррі Поттера яшчэ 100. Дзякуй вялікі за тое, што прыйшлі, і я вас перадам далей зараз. Вульгарыс. Writers это, магчыма, не гульня. Таксама так думаю, але я не ўпэўнены. Стрым яшчэ там не пачаўся, таму я зараз да Вульгарыса вас перадам. Магічык будзе праз 5 хвілін. Ну, на жаль, я ўжо не буду чакаць. Я так за вельмі затрымаўся. Выбачаюся. Пабачымся тады заўтра. Паглядзім The Long Dark. Жадаю вам добрага вечара. Не перекинула рейдю.